паважанае гаспадарства. Дзякую всім, што прыйшлі. Сёння тут адбываецца канферэнцыя на тэму «Беларусь, выжыванне і адраджэнне нацыі». Вы заслухаеце 7 дакладаў на вельмі важныя і актуальныя на сёння тэмы. Секцыя дакладаў будзе цягнуцца прыкладна 1,5 гадзіны, а потым мы ўсіх заахвочваем да круглага стала. Спадзяемся на вашу цікавасць, на ваши каментары і пытанні. Мы будзем пачынаць з першага даклада. Павел Усаў, доктар палітычных навук, зачытае свой даклад «Неатоталітарызм як палітычная рэчаіснасць у Беларусі». Добрый день, шановное господарство. Я лічу, перед тым, як размаўляць пра способы і метады супрацьстаяння з сістэмай, якая, як мы бачым, пакуль што трывае і адчувае сябе даволі стабільнай і бяспечнай, трэба зразумець, з кім і з чым мы маем дачыненне. Бо толькі калі мы зразумеем ворага дасканала, як ён працуе, як ён функцыянуе, гэта не адзін чалавек, гэта цэлая сістэма, то мы можам в пэўным сэнсе падбіраць механізмы супрацьстаяння і акрэсліваць формы і метады такога супрацьстаяння, як і таксама спрабаваць прагназаваць, што будзе па выніку такога супрацьстаяння. Канешне, ва ўмовах той сістэмы, якая сёння стварылася ў Беларусі, такія метады барацьбы, супрацьстаяння, выжывання, адраджэння сфарміраваць, выпрацаваць даволі цяжка. Дык вось, першае пытанне, з чым мы маем дачыненне? На маю думку, пасля крызісу 2020 году, і з гэтым амаль усе на сённяшні дзень беларускія незалежныя аналітыкі і палітолагі пагаджаюцца, дык вось, пасля крызісу 2020 году, сістэмнага крызісу, электаральнага крызісу, можна нават так сказаць, электаральнай рэвалюцыі ў Беларусі, сістэма вельмі хутка эвалюцыянавала ад аўтарытарнай сістэмы, мяккага аўтарытарызму, часам можна яго было акрэсліць як неоаўтарытарны рэжым, неоаўтарытарная сістэма. Рэжым Лукашенка эвалюцыянаваў у форму, якую можна назваць як неототалітарна. Можна по-рознаму ацэньваць, чым ёсць тоталітарызм, я ў гэта ўжо не буду ўваходзіць, гэта тэорія. Шмат хто з нас нарадзіўся, шмат хто з нас нават і вырас у сістэме тоталітарнай, якім быў Савецкі Саюз. У свой час, канечне, без такой формы, як сталінізм. Так вось, сённяшняя сістэма, якая стварылася ў Беларусі, яна прыгадвае шмат у чым формы тоталітарнага рэжыму, хаця, канешне, не такога ўзроўню, такога кшталту, якім была сістэма пры Сталіне ці сістэма пры Гітлеры тым жа самым. На чым асноўна грунтуецца гэты неототалітарызм у параўнанні, напрыклад, з аўтарытарызмам, які існаваў у Беларусі да 2020 году? Ну, перш за ўсё, канешне, тым, што сённяшняя сістэма пры Лукашенка ўжо не грунтуецца на ўнутранай легітымізацыі і на электаральнай падтрымцы, якая існавала у тым ці іншым фармаце да 2020 году. Зразумела, што ў Беларусі ніколі не было дэмакратычных выбараў, і можна там доўга спрачацца адносна таго, колькі ж працэнтаў, адсоткаў падтрымліваў Лукашенка на працягу ўсіх гадоў. Ну, магчыма, такі сталы электарат складаў Лукашенка каля 40%, потым падчас электаральнай кампаніі гэты адсотак мог вырастаць у тым ліку з прычыны таго, што заўсёды альтэрнатыва для большасці беларускіх грамадзянаў не выглядала такой прываблівай. Тым не менш, калі мы прыгадаем 2006 год ці 2010 год, заўсёды ўзнікалі на падставе фальсіфікацыі выбараў пратэсты не такія буйныя, як у 2020 годзе, але яны ўзнікалі. Тым не менш, Лукашенко ўсё ж такі ўдавалася захаваць электаральную падтрымку і самае галоўнае захаваць унутраную інтэгральнасць сістэмы.
бо ніколі крызісы палітычныя, электаральныя там 6-го ці 10-го году, яны не прыводзілі да дысбалансу ўнутры сістэмы. Калі людзі, якія функцыянавалі у сілавым апараце, у бюрократычным апараце, пераходзілі умоўна на бок народа. Яны заўсёды заставаліся ўнутры сістэмы, і сістэма функцыянавала даволі спраўна. Гэтага не адбылося, і крызіс сістэмы таксама наступіў у 2020 годзе пасля электаральнага крызісу, што прывяло к даволі сур'ёзным зменам унутры структуры. Перш за ўсё, канешне, да таго, што сістэма перастала базіравацца і функцыянаваць на аснове электаральнай унутранай падтрымкі. Так званы кантракт электаральны быў разарваны. Лукашенко вельмі добра разумее, што беларусы не падтрымліваюць, прынамсі, у тым выглядзе, у якім існуе сённяшняя сістэма, яго персанальна і тую сістэму. І таму быў запушчаны зусім іншы механізм, хаця гэты механізм таксама існаваў усе гэтыя гады, але ён быў запушчаны на масавым узроўні, на сістэмным узроўні, гэта рэпрэсіі. І ў параўнанні з 6-м, у параўнанні з 10-м годам, нават з 2001 годам, гэтыя рэпрэсіі сталі насіць масавы характар. Не масавы характар, як мы прывыклі уяўляць сабе сталінскія рэпрэсіі, калі мільёны забіваюцца так, без суда, без следства ці з фармальным следствам, але рэпрэсіі адрозніваюцца масавым характарам з прычыны таго, што даволі вялікая колькасць людзей закранутая рознымі метадамі палітычнага ціску рэпрэсіўнага, ад фізычнага зняволення, арышты і выкіданне з краіны, да псіхалагічнага, увесь час размовы, праслухоўванне, прыходы участковых. Таму рэпрэсіі носяць сістэмны характар, яны не бесперапынна функцыянуюць. Нават калі ў 6-10 годзе была хваля рэпрэсій, яна не датычыла ўсяго грамадства, толькі апазіцыйнага, апазіцыйнай часткі, і не мелі працяглага характару. Яны амаль праз паўгады спыніліся. А на сённяшні момант рэпрэсіі сталі асноўным метадам выжывання рэжыму. Яны носяць проста разнастайны характар і закранаюць не толькі грамадства, але закранаюць таксама саму сістэму, то бок адбываюцца ўнутраныя чысткі тых людзей, якія выявіліся нелаяльнымі з прычыны таго, што ў 2020 годзе часткова нават функцыянеры той жа сістэмы, якія падтрымлівалі яе, функцыянавалі ў ёй працяглы час, яны адмовіліся далей удзельнічаць у працэсе функцыянавання гэтай сістэмы, бо яна набыла абсалютна непрымальны для большасці характар. Так вось сістэма рэпрэсіі, яна закранае таксама апараты бюрократычны і сілавы. Вельмі шмат сілавікоў арыштавана было, пазбаўлена свабоды, пазбаўлена рэгаліяў, вымушана была выехаць, хтосьці самастойна выехаў, хтосьці, застаючыся ў краіне, зараз не можа знайсці працу. То бок мы бачым, што акрамя вось такіх сістэмных рэпрэсій дачынення да актыўнага часткі грамадства адбываецца знішчэнне нелаяльнай часткі бюрократычнага і сілавога апарата, у тым ліку пры дапамозе подпісаў, якія збіраліся ў 2020 годзе. Это першы момант, калі мы кажам пра рэпрэсіі. Другі момант – фізычны аспект рэпрэсій. Калі мы параўнаем рэпрэсіі пры нацысцкім рэжыме ці пры сталінскім рэжыме, гэтыя рэпрэсіі тычыліся вынішчэння ввогуле і апазіцыі, і той часткі нелаяльнага да рэжыму грамадства фізычна. То бок гэта фізычнае вынішчэнне людзей. У нас таксама адбываецца фізычнае вынішчэнне людзей. Гэта не забойства на масавым узроўні, а стварэнне умоваў, пры якіх беларусы вымушаны пакідаць краіну. Па сутнасці, на сённяшні дзень вось гэты працэс ліквідацыі пасіянарыяў у Беларусі набыў масавы характар. За апошнія гады выехала каля ад 150 до 200 тысяч чалавек в Беларусі. Гэта масавая рэпрэсія проста. Гэта не дэпартацыі, канешне, не перавоз вагонамі ў Сібір, гэта проста вымушаная міграцыя, якая замяшчае рэпрэсіі, бо гэта першае зменшае ўнутраную напружанасць, бо калі б гэты клас пасіянарыяў у Беларусі заставаўся, іх немагчыма ўсіх там арыштаваць, так былі бы там кропкавыя рэпрэсіі. Але гэта ўвесь час бы трымала сістэму напружанасці.
І любой момент, любой кризис мог бы спровокувати вибух. Зараз гэтыя пасіянары вымываюцца, яны працягваюцца вымывацца. Таким чином, ось праз вимушення до імміграції вирішається питання внутрішньої консолідації системи. Це така так само додаткова частка репресій. Наступний елемент – це намагання, не то, що не намагання, це вже сталося, це фактична ліквідація будь-якої автономії політичної, соціальної, культурної внутрі білоруського громадства. То, що характерно для тоталітарних режимів винищення ідеологічної альтернативи. Коли до 20-го року у нас все ж таки в Україні існувала різноманітність думок, міркувань, були різні групи, ініціативи, тисячі громадських організацій, едукаційних організацій, університети приватні, школи приватні, дитячі садочки, де не було ідеологізації моцної. Зараз це все винищено. Більше за 1000 організацій, які займалися культурницькою діяльністю, перш за все, я кажу про національні організації, адукаційні, і вони були обвішані екстремістськими, зачинені. Навіть вельми важливий елемент, до 2020 року в Білорусі було зареєстровано 15 партій політичних партій. З їх 7 опозиційних партій були офіційно зареєстровані і осуществляли свою діяльність. Удільничали у виборах як партії, кандидати від цих партій навіть на президентство висовувалися, можна і говорити правду пригадатися. Круг був зареєстрований не партія, як рух, і Тетяна Короткевич удільничала у виборах президентських. Гэта ўсе парты на сённяшні дзень ліквідаваны фізічна і, па сутнасці, прыраўнены к экстрэмісцкім ці тэрарыстычным арганізацыям, як у свой час гэта было ў Савецкім Саюзе. Па сутнасці стварылася ідэалагічная інфармацыйная манаполія. Канечне, увесці яе ва ўмовах сённяшніх тэхналогій, інтэрнэту вельмі цяжка, ўсё роўна доступ да інфармацыі ёсць, але ў сэнсе інстытуцыянальным, па сутнасці, у нас вынішчана ўся прастора для актыўнасці аўтаноміі грамадства. Каб не зацягваць пра ўсе характарыстыкі, я зараз за хвілінку перайду, і што нам рабіць у такіх умовах. Але перад гэтым трэба таксама яшчэ дадаць адну рэч. Усё тое, што адбываецца ў Беларусі на сённяшні дзень, ускладняецца праз вайну. І праз тое, што Беларусь яшчэ знаходзіцца пад прэсінгам Расіі, фактычна можна казаць пра палітычную, стратэгічную, геапалітычную акупацыю краіны, і пры рэсурсах, якія мае Расія, Лукашенко, канешне, яшчэ і працягвае узмацняць сваю сістэму. І такім чынам Беларусь стала не толькі такім сама ў сабе рэжымам зачыненым, тоталітарным, неототалітарным, як Карэя, а стала паўночная, а стала элементам вялікай тоталітарнай прасторы, на якую, на нашу прастору, тую такую лакальную, вельмі моцна адбіваецца яшчэ і тая сістэма тоталітарнага ўздзеяння, якая сфарміравалася ў Расіі, антыукраінскасць, антызаходняя, немагчымасць манёвру, ну і таксама ідэалагізацыя даволі моцная расійскага свету на ўсіх узроўнях. Школа, войска, вось апошнім часам дзесьці ў Гарадзенскай вобласці, так, там гэтыя часткі вайсковыя ўжо маршыравалі пад расійскім імперскім трыкалорам. Так. Ідэалагізацыя ўнутры вайсковых структур, расійская ідэалагізацыя, я не кажу там пра лукашынскую, менавіта расійская. Все гэта, канешне, даволі цяжка ўплывае на сітуацыю ўнутры Беларусі. Такі падвойны ціск. Хаця апошнімі месяцамі там афіцыйная сістэма намагаецца з ярымі прапагандыстамі, рускамірцамі змагацца, такімі як Бондарева. Але это маргінальныя з'явы, калі мы кажам пра сістэмны ўплыў, тут, канешне, магчымасці Лукашенка супрацьстаяць ніякіх няма, яшчэ гэта агульнае тэлебачанне саюзнай дзяржавы і гэтак далей. То бок вось лакальная тоталітарная прастора і яшчэ вось такая глобальная Расія. Што нам у гэтай сітуацыі рабіць? Гэта самая, напэўна, цяжкая частка выпрацоўкі механізму барацьбы з тоталітарнымі сістэмамі. Іх няма, па сутнасці, на жаль, бо сістэма не функцыянуе на падставе нейкіх інтарэсаў краіны ці на нейкіх інтарэсаў грамадства, і яно вынішчае ўсё тое, што загражае стабільнасці персанальнай улады, стабільнасці гэтай сістэмы. Вынішчае ўсё, не клапоцячыся пра тое, пра перспектывы і гэтак далей. Але тым не менш мы ёсць, нас не знішчылі фізычна. І мы можам
функцыянаваць за мяжой у Беларусі, тут трэба размежаваць, канешне. Перш за ўсё, калі мы кажам пра тых людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, асноўнай задачай з'яўляецца якраз такі выжыванне, то бок магчыма фарміраванне нейкіх ініцыятываў абсалютна падпольных, неактыўных, бо любая актыўнасць адразу сустракаецца з рэпрэсіямі і вынішчэннямі. То бок асноўная задача зберагчы ўсіх тых, хто яшчэ застаўся ў Беларусі, каб яны не наражаліся на непатрэбную рызыку. Любое дзеянне павінна ўнутры Беларусі быць узважанае, бо гэта золата, тое, што яшчэ залаты запас, які застаўся ў Беларусі. Яно павінна быць узважана, бо калі пачнуцца перамены, можна абапірацца, і трэба будзе абапірацца толькі на тых, хто знаходзіцца ў Беларусі, хто яшчэ не выехаў. І таму той пласт, які колькасна ён застаўся, вельмі цяжка сказаць, але яго вельмі важна зберагчы, бо раптоўна, калі нешта здарыцца ў Расіі, ці пасыпецца там рэжым, ці пасыпецца рэжым у Беларусі, першымі, хто будуць нешта рабіць, будуць тыя людзі, якія засталіся ў Беларусі. Вось менавіта іх трэба зберагчы. Трэба, каб яны выжылі да моманту, калі не наступяць змены. Прызываць іх зараз на нейкія актыўныя дзеянні, на нейкія там акцыі, гэта самагубства для тых людзей. Асабліва, калі хтосьці прызывае іх, знаходзячыся тут. Нельга гэтага рабіць. Калі ёсць людзі, якія гатовы рызыкаваць персанальна, яны могуць гэта рабіць, але знову узважыўшы, якія гэта могуць быць наступствы. Як мы ведаем, наступствы закранаюць усю сям'ю. То бок вырызаецца пад корань усё, вымушаюць людзей выязджаць з цэлымі сем'ямі. Гэта вельмі небяспечна. Таму я лічу, што на сённяшні момант па умовах такой сістэмы вельмі важна, каб гэты патэнцыял быў закансерваваны, але развіваўся. Патрэбны кантакты, патрэбны абмен інфармацыі, што адбываецца ў сістэме, патрэбны ідэалагічны сабатаж, але фізычна гэтыя людзі павінны захавацца. І асноўная адказнасць за адраджэнне ідэйнае, палітычнае, інтэлектуальнае на сённяшні момант кладзецца на тых, хто знаходзіцца за мяжой. А тут, я лічу, сабраўся колер нацыі за мяжой у розных краінах. Вось гэтае дзеянне неабходна дзеля таго, каб захаваць ідэалагічны, палітычны патэнцыял. Магчыма, падрыхтаваць кадравы патэнцыял, калі яго будзе не хапаць унутры Беларусі. І вось тут асноўная задача, канешне, ідэалагічная кансалідацыя, развіццё ідэй адраджэння, нацыянальнага адраджэння, ну і падрыхтаванне нейкай мапы дарожнай, нейкай канкрэтнай дарожнай мапы на рэформы. Яны могуць падрыхтоўвацца ўнутры Беларусі, бо там могуць узнікаць суполкі, якія будуць думаць пра тое, як рэфармаваць. Ну, так ці інакш патрэбна вось такая актыўнасць сярод розных груп палітычных, нават не абавязкова там заклікаць гэта на сённяшні дзень, магчыма, да нейкай еднасці, адзінства, да нейкай там агульнагрупавой кансалідацыі. Гэта адбудзецца, калі пачнуцца нейкія працэсы па пераменам. Зараз важна, каб розныя палітычныя групы, ініцыятывы стваралі ўласны свой патэнцыял, праводзілі такія іншыя мерапрыемствы. Але галоўнае, каб нацыянальная ідэя развівалася, каб актыўнасць інтэлектуальна-палітычная таксама развівалася і назапашвалася. І потым у момант, калі адбудуцца перамены, гэта ўсё магло спрацаваць адзіным фронтам. Калі ўжо казаць, часу няма на перспектывы перамен, як яны адбудуцца, гэтыя перамены, якія мадэлі гэтых пераменаў могуць быць, і сцэнарыі, я думаю, што мы можам паразмаўляць ужо падчас такой больш шырокай дыскусіі. А на гэтым я завершваю свой выступ. Дзякую. Дякую. Наступны даклад пад назвай «Расійская метадалогія знішчэння Беларусі і нацыянальны супраціў» зачытае палітычны лідар руху «Вольная Беларусь» Зянон Пазняк. Будь ласка. Расійская методологія знішчэння Беларусі. На сённяшні дзень пытанне аб выжыванні і адраджэнні беларускай нацыі ёсць агульнай тэмай, якая стаіць перад цэлым пакаленнем. У 1994 годзе ў краіне, з 1994 года ў краіне
існує промосковській внутрішній окупації, яка у 2020 році привела до часткової страти політичного суверенітету Білорусі і створила повну енергетичну залежність від Росії. Тепер ми маємо фактично тоталітарний антибілоруський промосковський режим, який вже 5-й рік проводить масові антинаціональні репресії у формі гібридного геноциду з використанням пенітенціарної системи. Десятки тисяч білорусів знаходяться за ґратами, з їх більше за 1500 політв'язнів. Тепер у виніку часткового визволення з-за ґратів зосталося більше 1100 білорусів у тюрмі. Судовая система парализованная бесправием и подпорядкованная политике режиму. Придуманные законы и терминология под махчимости проведения бесправных репрессий. Адвокатская деятельность обмежованная. Адвокаты, что оборонять политично обвинуваченных людей, могут быть позбавлены лицензии або трапить за краты. КГБ і міліцейські структури отримали необмежовану владу над громадянами і повну безотказність за зловживання становищем і за любые діяння. В обшуки перетруси стали регулярною справою цих органів. Під час обшуку забирають знайдені гроші і коштовні речі, не даючи ніяких розписок. Гроші і речі не вертаються. При гэтым частку людей збиваюць, забіраюць у пастарунак, там таксама збіваюць і пасля кароткого суду кідаюць за краты, дзе здзекі працягваецца. Прадпрымальнікаў і невялікія бізнесы, якія яшчэ крыху існуюць, рэгулярна наведваюць гэтыя кагэбоўска-ментоўскія банды і робяць паборы, пакуль бізнес не падае, альбо пакуль прадпрымальніка за недастатковую аддачу не садзяць у турму, придумавши причину, якой у реальности не было. Это апошние звестки, это стало в апошние годы, и конкретно я размовлял с людьми из Беларуси, які этому подвергались. Это правда. Белорусскую школу режим фактично знищив. Засталося каля 7% белорусских школ, які так само вже наполовину белорускі. Окупаційна русифікація набуває у школах пачварныя формы. Кожны дзень пачынаецца з пастроювання дзяцей у шарэнгу і прымушэння іх спяваць лукашысцкі гімн. Пры гэтым дырэктар сядзіць у кабінеце і па відэоманітору, а ў школе задзейнічаны дзесяткі відэокамер, назірае, хто спявае, а хто не. Да тых, хто не спяваў, альбо толькі варушыў губамі і прыкідваўся, што спяваў, прымяняюцца меры ўздзеяння. Дырэктар, які не сачыў за спяваннем гімну, тут жа па даносу калег звальняюць з працы. Тут важна, што па даносу калег. Доносительство стало массовой з'явой у 30-е годы. Шефами и наглядчиками в белорусских школах официально призначены милиционеры. У некоторых школах детей апранаюць российское военное убранне для разных официальных мероприятий. Ёсць школы, где детей апранаюць у форму мытников и рыхтуют до мытной службы, минаючи обовязковые предметы навучання. Это все конкретная, неофициальная информация. Передаю со слов батьков из Беларуси. Белорусская история выкинута с подручников. Так само ликвидовано вывучение творов вядомых белорусских письменников. Некоторые классики белорусской литературы 19 столетия объявлены экстремистами и заборонены. Читання, наприклад, Дуніна Марцінкевича, якого викинули з літератури, тягне кримінальний переслід і обвинувачування у екстремізмі. Гэта виглядає як у Північній Кореї, але тут уже давно не до гумору. Усе білоруське викидається продумано, методично і неспинно. Заробили спис більш за 100 сучасних класичних білоруських авторів, які заборонені для читання і викинуті з публічних бібліотек.
Ликвидованы Союз белорусских письменников, белорусский литфонд. Адабраным письменникам Дом письменников. Зачинены белорусские литературные дзіцячыя часопис, зачинены белорусские выдавецтвы у тым ліку дзіцячай літаратуры. Уся беларуская фундаментальная навука і шмат якія гуманітарныя акадэмічныя інстытуты, напрыклад, мовазнаўства, практычна разгромлены. Ажыццяўляецца метадычны кадравы пагром універсітэтаў. Ліквідавана Гродзенская універсітэцкая гістарычная школа. Вучоныя гісторыкі выгнаныя за мяжу альбо загнаныя ў турму. Разгроблена дробнае прадпрымальніцтва. Забароненыя усе непрарэжымныя партыі. Знішчана дарэшты уся без разбору беларуская грамадзянская супольнасць. Больш 2500 арганізацый. І філатэлісты, і птушкі, бацькаўшчыны, таварыства беларускай мовы і так далей. Мэта накіравана праз прадуманую сацыяльную і кадравую палітыку дабіваюць беларускую вёску. Основу беларускага этнасу. Знішчэнне вёскі пачалі яшчэ рускія бальшавікі у 20-30-х годах праз рабаванне сялян, праз развёрстка. Потым раскулачванне, потым калектывізацыя. Потым у 1960-70-х годах ліквідацыя неперспектыўных вёсак. Затым ужо пры прамаскоўскім рэжыме Лукашэнкі як працяг машэраўшчыны стварэння так званых аграгарадкоў. Знішчэнне вёскі – гэта бадай што самае страшнае побач з расстрэлам сялян у 30-х годах. Гэта самае страшнае, што рабілі і ўжо амаль што зрабілі рускія камуністы, машэраўцы і злачынцы лукашысцкага рэжыму. За часы русіфікатара Машэрава было запланавана знішчыць 74% беларускіх вёсак. Конкретно, у 1960-х годах у Беларусі было 34 тысячи вёсак. Машэраў планаваў знішчыць 25 тысяч і пакінуць толькі 9 тысяч. Такі быў план этноциду за советами. Это официальные звестки, надрукованные в часописе «Строительство архитектуры Беларуси» в 60-х годах. Это не слухи, это официальная советская информация. Але каб гэты план ажыццявіць, у Советаў не хапіла на гэта вялікіх грошай. Затое пры гэтым жа Машэраве амаль цалкам была знішчана прыроднае палессе шляхам меліярацыі. Это привело до резкой измены локального климата в Беларуси. Я вам скажу, что климат вы сами отчуваете, у Беларуси уже других, кто памятает. Але, знішчыўшы Полесье, Припять почала выходить и затоплять увесь ареал. Бо ранее вода як губка была у болоте. Что зрабілі ў 80-х годах? Обваловали Припять. Это значит бульдозерами на протягу сотни километров с двух боков зарезали эту землю и робили валы, как Припять не разливалась, бо высушили болоты. А что значит обвалование? Это знищение всех помников археологии. Но я уже не кажу про природу. Это все машэравшчына. Гэта прывяло да рэзкага змены клімату ў Беларусі. Таксама, а тут ужо увогуле без патрэбы былі выпрастаны і гэтым знішчаны бальшыня малых рэчак у Беларусі. Это вы з'яўляецеся сведкамі, што адбылося. Потым лукашысты пачалі знішчаць прысады і старыя дрэвы па гарадах, мястэчках, па дарогах і па ўсёй Беларусі. Заўважце, у сістэме вынішчэння народа такое дзеянне называецца псаваннем вобразу краю. І гэта нацыянальнае злачынства, уведзенае ў заканадаўства некаторых краін. Прыйдзецца увесці нам. Заканчваючы гэтае паведамленне, адзначу, чым жахлівае ёсць для беларускага этнасу знішчэнне вёскі. Страшнае яно тым, што знішчанае не аднаўляецца. І ў сістэме русіфікацыі беларускай мова губляе натуральныя этнічныя карэнні. Хачу аднак супакоіць, гэта яшчэ не катастрофа, але моцны удар па нацыі і культуры, для нанясення якога, між іншым,
хапіла аднаго косноязычного малаадукаванага здрэльніка. Это іронія. Вось якім, як казалі марксістскія мудрацы, вось якая роль лічнасці в історыі. І такая роля яшчэ не закончана. Гаворачы, што гэта не катастрофа, зазначу, што мова можа адраджацца таксама з тэксту і з літаратуры. Тое, што цяпер таксама нішчаць у Беларусі маскавіты праз свайго узурпатара. Важнасць моўнага пытання для беларускай нацыі ў тым, што па вялікаму кошту беларуская мова і ёсць беларуская нацыя. Няма беларускай мовы, і беларуская нацыя перастае існаваць. Бо сітуацыя тут выключная. Побач Расія, смертельны вораг беларускай нацыі і беларускай мовы. Пры страце беларускай мовы, існуючы побач з імперскай Расіяй, гэта будзе азначаць толькі русіфікацыю. І тады ніякая нацыянальная свядомасць на рускім языке ўжо не ўзнікне, бо няма ніякай іншай агульнай аб'яднаўчай нацыянальнай апоры, акрамя мовы. У ірландцаў ці харватаў, напрыклад, такой нацыянальнай апорай ёсць рэлігія. У габрэяў гэта рэлігія, злучаная з гісторыяй і з этнагенезам. У армян гэта таксама рэлігія і гэтак далей. У Беларусі цяпер такога няма. Беларускія адраджэнцы, яйцы нацыі, Багушевіч, напрыклад, выдатна разумелі сітуацыю, у якой адраджалася Беларусь, ведалі ролю беларускай мовы, якая была ў тых умовах зместам нацыянальнага адраджэння. Ва ўсіх часі абласцях Беларусі існуюць цяпер прафесійныя маскоўскія даносчыкі, в асноўным даносчыцы. Парадыгма даносаў, якіх пабудаваныя на адным правіле. Заўважаць, дзе ёсць надпісы па-беларуску, дзе існуюць беларускія помнікі і дзе афіцыйна вучыць беларуская мова. І шляхам даносаў ва ўладу паведамляць у двукосці просьбу грамадскасці аб неабходнасці зліквідаваць беларускі надпіс, эпітафію ці спеўны гурт, што спявае па-беларуску. Улада аб гэтым ужо папярэджана і чакае такіх лістоў ад грамадскасці, каб ліквідаваць беларушчыну і не засведчыць сваю ініцыятыву. Фактаў гібриднага геноциду беларусаў шмат, але каб лепш убачыць сістэму расійскага нішчэння, звернемся да гісторыі. Пасля ўпаду Вялікай Мангольскай імперіі і выхаду Масквы з-пад Орды у канцы 15 стагоддзя, агрэсія Масквы ператварылася ў дзяржаўную ідэалогію знішчэння Вялікага княства Літоўскага. Найбольш выразна праявілася ў час так званого потопу, вайны Масковіі супроць Літвы ў 1634-67 годах. Гэтую вайну маскоўцы доўга рыхтавалі. Стаяла задача знішчыць усё Вялікае княства, спаліць гарады і забіць усё насельніцтва. Так. Большасць гарадоў сапраўды разбурылі і забілі большую палову насельніцтва Беларусі. Ва ўсіх усходніх ваяводствах, Магілёўшчына, Віцебшчына, знішчана каля 70% людзей. Вайна скончылася паразай маскоўцаў, але разбурэнні былі такія вялікія, што Вялікае княства ўжо практычна не паднялося. Наглядным чынам, дарэчы, гэта адлюстравала наша зямля. Калі робіш археалагічныя раскопкі беларускіх гарадоў, а я іх рабіў, то да сярэдзіны 17 стагоддзя ідзе культурны пласт, насычаны разнастайнымі знаходкамі, сведчаннямі высокай інтэнсіўнай матэрыяльнай культуры Беларусі. Потым ідзе праслойка пажарышча і вышэй у 18 стагоддзі пачынаецца амаль пусты пласт зямлі з рэдкімі прымітыўнымі знаходкамі. Зямля адлюстравала культурную катастрофу.
Парадыгма знішчэння Беларусі ідэалагічна аформленая у 17 стагоддзі пры расійскім цары Алексею Михайловичу Цішайшым, реалізовувалася маскоўцамі рознымі спосабамі увесь час і выконваецца па сённяшні дзень пры тоталітарнай прамаскоўскай уладзе лукашызму. Этап метадычнага дабівання культуры і народа пад акупацыяй пачаўся пасля падзелу Великого княства і Рэчы Паспалітай паміж немцамі і маскоўцамі. У гэты час, 18 стагоддзе, расійская даспотыя пережила великую немецкую модернизацию. Дзякуючы немецко-русской императрице Анхальт-Сербст-Дорнбург Катерины II, творцы системного, физичного и культурного геноциду белорусского народу, заснавальніцы шовіністычнай канцэпцыі заходнерусізму. Адразу, уже ў 1772 годзе, ў час першага падзелу, Катерина Дорнбург выдае указ, каб усе афіцыйныя паперы і стасункі Беларусі вяліся толькі на расійскай мове, адпаведнай царкве. Вынішчэнне Беларусі пры Кацярыне вялося пастаянна і паступова, крок за крокам. Спачатку забаранілі слова «Літва» і прапанавалі Беларусь. Потым, ужо ў 1840 годзе пры Мікалаю I забаранілі назву Беларусь. Усё, што было напісана па-беларуску, знішчалі. Архівы, бібліятэкі часткова вывозілі ў Расію, але агулам спальвалі. Беларуская мова і высокая беларуская культура выклікала ў маскоўцаў унутраны комплекс непаўнавартаснасці і даводзіла іх да шаленства. Прывяду як прыклад словы з выступу расійскага кіраўніка Менскай епархіі урадавага сіноду Расійскай імперіі пры Кацярыне II. Ён пагражаў беларускім праваслаўным святарам у Слуцку карай за выкарыстанне беларускай мовы. Цитата: «Я вас искореню, уничтожу, чтоб языка не было вашего проклятого литовского и вас самих. Я вас ссылки присылаю или в солдаты подаю и своих из-за кордона понавожу». Вот цитата одного Тимрашала, она выявляет всю политику. Вот всю политику за 200 годов. У 1773 годзе быў скасаваны ордэн езуітаў. У 1832 годзе зачынілі Віленскі універсітэт. У 1795 скасавалі ўсе уніяцкія епархіі, акрамя Полацкай. Быў скасаваны базылянскі ордэн, на той час крыніца духоўнай беларушчыны. У 1830-31 зачынены ўсе базылянскія кляштары. У 1839 годзе забаронена скасавана уніяцкая царква. Нагадаю, што на той час 80% беларускага насельніцтва былі уніятамі. Паўсюдна у дварах церкваў спальвалі уніяцкія абразы, скульптуры і кнігі. Па звестках Адама Мальціса вядома каля 5000 беларускіх друкаў і кніг таго часу, ад якіх засталіся толькі назвы. Усё было спалена. Ужо ў канцы 18 стагоддзя ў Расіі была створана спецыяльная каменная камісія па перабудове беларускіх гарадоў і храмаў пад расійскі ранжыр. Расейцы разумелі, што архітэктура беларускай готыкі і барока, ратушы і замкі сведчаць пра краіну Еўропы, а не пра адсталую Расію. Таму пастанавілі гэтую культуру знішчыць, каб наблізіць Беларусь да расійскага ўзроўню. Вучоны краязнаўца, даследчык, генерал Бескарнёвіч, дарэчы, беларус па паходжанню, прыводзіць факты, што толькі ва ўсходняй частцы Беларусі было перароблена пад рускі выгляд 2000 беларускіх церкваў. 2000 беларускіх церкваў. Такую ж самую лічбу ў сваіх працах азначае вядомы расійскі вучоны Пампей Бацюшкаў, які пасля задушэння паўстання Каліноўскага узначаліў царкова-будаўнічы камітэт па перабудове архітэктуры паўночна-заходняго краю пад расійскі выгляд. Варварства, якое цяжка укладваецца ў галаве. Шмат дзе былі знішчаныя альбо перабудаваныя ў пажарную каланчу ратушы ў беларускіх гарадах, у тым ліку Менску.
Расійская палітыка у дэмаграфіі заключалася у прывозе расійскіх чыноўнікаў і папоў з Расіі ў Беларусь і раздачы земляў беларускіх землеўласнікаў для рускіх памешчыкаў. У краіне была забаронена адчыняць вышэйшыя навучальныя ўстановы, спрыяць развіццю мануфактуры і развіццю прамысловасці. У Беларусі пачалі масава будаваць бровары. Спойванне беларускага насельніцтва стала палітыкай. Гарэлку развозілі па вёсках, раздавалі задарма і прымушалі піць. Да прыходу расейцаў у Беларусі не было п'янства. Масава п'янства не было. І потым, і вядома ж, найвялікшую ролю ў знішчэнні Беларусі адыгрывала руская школа, дзе з беларускага дзіцяці імкнуліся выбіць усё свойскае, культурнае і беларускае. Страшэнны удар быў нанесены падробнай беларускай шляхце, якую масава запісывалі ў сялянства. Гэта дэстабілізавала беларускае грамадства. Такім чынам мы бачым, што пачынаючы ад захопу Вялікага княства Літоўскага ў канцы 18 стагоддзя палітыка Расіі супраць беларускага народа характарызавалася вырабленым сацыяльным, дэмаграфічным і культурным генацыдам. Гэтая палітыка існавала ўвесь час і працягваецца сёння. Усведамляючы і ведаючы пра знішчэнні, якія адбыліся за апошнія 200 гадоў пад Расіяй, здзіўляешся, як гэта беларускі народ яшчэ застаўся жывы. І як гэта ў беларускай культуры нешта яшчэ засталося. І сапраўды, чаму беларускі народ яшчэ застаўся жывы і некалькі разоў адраджаў сваю дзяржаву і культуру? Як ён увогуле выжыў, калі ўжо ў 19 стагоддзі страціў амаль усё: дзяржаву, свабоду, народны набілітэт, это значыць эліту, вышэйшыя класы, інтэлігенцыю, рэлігію, адукацыю, дзяржаўнае пісьмовае ўжыванне мовы, нават назву сваю згубіў і не ведаў, хто ён ёсць. Тутэйш. І тым не менш, Беларусь зноў жыве. І зноў па-ранейшаму яе нішчаць расійскія варвары. Схема простая, якую адзначылі адраджэнцы пачатку 20 стагоддзя. Беларуская нацыя абавязана сваёй жывучасцю сацыяльным нізам грамадства. Найперш сялянству, кансерватызму сялянскага жыцця. Там, перш за ўсё, зберагалі мову і народную культуру. Але адраджэнне нацыі пайшло якраз ад дзейнасці адукаваных людзей, ад ацалелых асяродкаў шляхты, якая мела магчымасць абаперціся на сялян і звязвала за светай сялянства надзеі нацыянальнага адраджэння. Шляхецкі супраціў акупацыі быў увесь час. І ён быў рацыянальна ўсвядомлены, але практычна ніколі не меў шырокай падтрымкі сялянскага народа. Прычыны зразумелыя. З прычыны татальнага і асаблівага для беларусаў рэпрэсіўнага гнёту расійскай дэспотыі не адбылося масавага нацыянальнага асветніцтва і неабходнага для грамадства пераўтварэння. Сялянскія пратэсты у выніку часам насілі наіўны характар. Вядома, апісаны факт беларускага народнага супраціву расійскаму знішчэнню гуніі і гвалтоўнаму пераводу ў праваслаўе. Людзі з вёскі выйшлі насустрач карнаму расійскаму атраду і, каб не дапусціць яго да царквы, ляглі упоперак дарогі, разумеючы, што коні па людзях не пойдуць. Аднак маскалі, як ехалі на конях, гэтак па людзях і пагарцавалі. Неразуменне ментальнасці расійскіх варвараў сведчыць, што сяляне ўвогуле не надта ведалі, што робіцца ў краіне і як себе паводзіць з ворагамі народу. Аналагічную сітуацыю мы бачылі у 2020 годзе, у час пратэстаў, калі дзіўныя асобы дарылі кветкі і абымалі
амонаўскіх бандытаў. Калі гэта, хутчэй за ўсё, не прыдумка расійскіх спецслужбаў, то гэта ёсць сведчанне поўнага неразумення падзей і таго, што робіцца ў краіне. Доказ нізкай нацыянальнай сведомасці і, хутчэй за ўсё, яе адсутнасць. Гэта засталося ў значнай ступені па сённяшні дзень. Вы з'яўляецеся сведкай. У 19 стагоддзі кожнае паўстанне шляхты падымала дух, але паражэнне выклікала яшчэ мацнейшы пагром культуры, высялянне людзей і рэпрэсій. Працяг народного існавання забяспечваў традыцыйны кансерватызм беларускага сялянства. І потым асветніцкая праца нешматлікай нацыянальнай інтэлігенцыі ў беларускіх гарадах. Калабарацыя з царскімі ўладамі і чыноўнікамі ў беларускіх інтарэсах была практычна немагчымай, бо разглядалася маскоўцамі як антырасійская дзейнасць. Гісторыя пад акупацыяй паказала, што для развіцця становішча свабоды неабходна дамагчыся хаця б элементарнай лібералізацыі грамадства, каб з'явілася магчымасць нацыянальнага друку і нацыянальных арганізацый. Але беларусаў у Расіі не прызнавалі. Дзейнічаў закон, выдуманы яшчэ сумнавядомай цэрквай Дорнбург Кацярынай II, што не існуе такога народа, як беларусы, і мовы такой няма, і краіны такой няма. Маўляў, гэта ўсё Расія і расейцы. Магчымасці з'явіліся толькі ў пачатку 20-го стагоддзя у сувязі з крызісам і аслабленнем расійскай імперіі. І вось тут беларуская нацыянальная сутнасць выйшла з кансервацыйнага існавання на шлях ідэйнага, культурнага і палітычнага змагання за беларускія інтарэсы. З'явіўся беларускі друк, тэатр, палітычныя партыі і культурна-асветніцкія арганізацыі. Пайшоў працэс нацыянальнага адраджэння. Падсумоўваючы наш пабежны агляд, трэба сказаць, што сістэма расійскага вынішчэння Беларусі і нацыянальнага генацыду значна лепш асэнсаваная, чым рэальнасць беларускага выжывання і супраціву. Кансерватыўны сацыяльны элемент самазахавання народу вельмі важны пры адсутнасці ўсіх магчымасцяў свабоды і калектыўнай ініцыятывы. Цяпер нацыя перажывае падобную сітуацыю. Тое, што пра гэта гаварыў спадар Вусаў. Тым часам нацыянальнае адраджэнне магчымае толькі як калектыўнае дзеянне, якое прыводзіць да стварэння дзейнасці грамадскіх інстытутаў. На сённяшні дзень з'яўленне вызвольных, непадкантрольных акупацыйнаму рэжыму арганізацыяў практычна выключаецца. Важным элементам з'яўляецца кансервацыя народнага існавання. Другім элементам кансерватыўнай актыўнасці можа быць нелегальная, асветніцкая і любая іншая ініцыятыва, пабудаваная па прынцыпу кантактнага бесканечнага ланцуга, дзе пазнавальны кантакт маюць толькі два чалавекі. Это было выпраўлена ў 60-х годах, я не раз пра гэта казаў. Трэцім элементам і таксама карысным можа быць калабарацыянізм з акупацыйным рэжымам на шляху дазволеных у двукосці дазволеных рэжымаў культурных магчымасцяў. Такі падыход выкарыстоўваўся за часы акупацыі СССР. У Беларусі з прычыны нацыянальнай ідэйнай неразвітасці грамадзянаў вельмі слаба, але у краінах Прыбалтыкі і Каўказу даволі эфектыўна. Калабаруючы з камуністамі, у Прыбалтыцы захавалі, стварылі сваю нацыянальную школу, сваю культуру, аднаўлялі нават свае замкі. В Беларусі было ўсё наадварот. У сітуацыі генацыду, рэпрэсіяў і акупацыі значную ролю павінна адыгрываць беларуская эміграцыя. На жаль, новая эміграцыя, што уцякла ад лукашызму, у нацыянальным сэнсе слабая. У яе асяроддзе шмат людзей, далёкіх ад нацыянальнага змагання і нават ад нацыянальнага думання. Шмат тых, што пад уплывам прарасійскай рыторыкі. Таму важна пазбегнуць змяшання
змяшчання, несумяшчэння і вызначыць баланс перавагі нацыянальнай пазіцыі. Для беларускай інтэлігенцыі важна арганізаваць падтрымку змагарнай Украіне. Тут агульная справа. Неабходна падтрымліваць полк Каліноўскага і беларускае ваеннае фармаванне, якія змагаюцца з рускім агрэсарам на Украіне. Таксама неабходна ствараць і развіваць культурна-асветніцкія і інфармацыйныя арганізацыі. Наступны аспект – стварэнне арганізацыяў выхаваўчай апекі над беларускімі дзецьмі. Школьнае беларускае навучанне. Калі гэтага не будзе, ніякай перспектывы ў міграцыі не будзе. Вопыт дастатковы не толькі ў нас. Важна, каб былі беларускія палітычныя арганізацыі, якія б трымалі сувязь з палітыкай краіны знаходжання і з палітычнай Амерыкай. Цяжка для выканання, але неабходная задача – стварэнне мілітарнай падрыхтоўкі для беларусаў. У ідэале стварэнне беларускіх вайсковых адзінак у арміях іншых краін, дзе жыве беларуская эміграцыя. А что это за прыжок? Что там, я не зрозумел. Не став развивать думки. Для беларускай эміграцыі вельмі важна ёсць апора на Амерыку. По-моему, он пачуў, што трэба Амерыку падтрымліваць супраць Амерыкі. Для беларускай эміграцыі вельмі важна ёсць апора на Амерыку. Пакуль што Злучаныя Штаты адзіная краіна, якая можа дапамагчы Беларусі. І мы гэта ўжо бачым. Менавіта з Амерыкай трэба падтрымліваць сувязі. Усе арганізацыі, усе актыўныя беларусы павінны быць падрыхтаваныя ў адпаведны час вярнуцца ў Беларусь. Мы павінны памятаць, што для нацыянальнага руху, які змагаецца, вельмі важна, каб былі веды, каб была тэхнічная магчымасць і каб быў дух. Вот это галоўнае. Так вот, тое, пра што мы гаворым, і супраць чаго змагаемся, самае галоўнае, каб выхоўваўся наш дух змагання. Бо калі не будзе духу змагання, нічога не дапаможа. Ніякія веды, ніякія тэхнічныя магчымасці, ніякія грошы і ніякія гранты. Толькі дух, нацыянальны беларускі дапаможа нам перамагчы. Усе ідэалам, сімвалам і зместам беларускага нацыянальнага адраджэння павінна як некалі стаць само слова адраджэння. Яно павінна гучаць шыбалетам для беларусаў. Без нацыянальнага адраджэння нацыі немагчыма ні дэмакратыя, ні свабода. Слава Айчыне! Дякую. Запрошую до слова медіааналітика, докторантку Белостокского университету Наталью Кривошей. Наталья зачитает доклад под назвой «Идеология русского миру, антибелорусская пропаганда и борьба с этим». Поважаныя слухачі, дорогие коллеги, сябры, сегодня я разглядаю одну з самых актуальных и острых проблем сучасной Беларуси. Проблему идеологичной и информационной оккупации, якую уявляе собой идеология русского мира. Мой доклад – это вынік моих даследаванняў, у тым ліку эмпірычных назіранняў за працэсамі інстытуталізацыі гэтай ідэалогіі, трансфармацыі ў палітычную зброю і распаўсюджванне на тэрыторыі нашай краіны. Сёння я дазволю сабе гэты даклад зрабіць у навукова-папулярным стылі, каб інфармацыя лягчэй успрымалась нашим слухачам. Каб дакладна зразумець сутнасць ідэалогіі рускага міра, неабходна разгледзець яе структуру. У сваёй аснове гэта канцэпцыя гэтай ідэалогіі апіраецца на 4 узаемазвязаных кампаненты. Першы – гэта культурна-моўны кампанент. Расійская мова ў межах ідэалогіі рускага міра разглядаецца не як адзін з еўрапейскіх этнакультурных інструментаў, а як універсальны сродак цывілізацыйнай прыналежнасці. Усе, яшчэ раз повторю, усе, хто гаворыць па-расейскаму, аўтаматычна ўспрымаюцца як частка рускага міру, нягледзячы на дзяржаўную альбо нацыянальную прыналежнасць.
У гэтым сэнсе мова становіцца зброяй палітычнага ўплыву і асновай для геапалітычных прэтэнзій. У беларускай сітуацыі гэта азначае выцісканне беларускай мовы і татальная русіфікацыя, якая далей ідзе гістарычны кампанент. У цэнтры стаіць міф пра адзінства ўсходнеславянскіх народаў. Рускія, беларусы, украінцы як нашчадкі адзінага кіеўскага княства, альбо, як цяпер гавораць у навуковай расійскай літаратуры, так званага древнерускага государства. Паводле гэтай версіі Кіеў гэта калыска, Москва пераемнік, а Беларусь можна назваць мастом, якая злучае гэтыя две цывілізацыі. Такі гістарычны наратыў ігнаруе незалежнае развіццё беларускай дзяржаўнай фармацыі. Полацкае княства, Вялікае княства Літоўскае, Беларуская Народная Рэспубліка. І выкарыстоўваецца для абгрунтавання ідэі, што беларусы ніколі не былі асобным народам, што з'яўляецца адкрытым фальсіфікатам. Рэлігійны кампанент. Расійская праваслаўная царква, а таксама яе філіалы, уключаючы беларускі экзархат, прадстаўлены як духоўны цэнтр рускага міру. У ідэалагічнай сістэме рускі мір гэта не толькі моўная і культурная прастора, але і адзіная духоўная маральная цывілізацыя, у якой РПЦ мае сваю сакральную роль. Пры гэтым аўтакефальнасць іншых церкваў, напрыклад, праваслаўнай царквы Украіны альбо ініцыятыў аўтакефаліі ў Беларусі, уяўляецца як злачынства супраць адзінасці. Геапалітычны кампанент. Рускі мір – гэта платформа гібриднай экспансіі Расіі, якая абгрунтоўвае ваенныя аперацыі, такія як у Грузіі або ў Украіне, інфармацыйнае ўварванне, падтрымку расійскіх палітычных сіл у іншых краінах, уцягванне дзяржаў у саюзную дзяржаву, АДКБ альбо еўразійскую інтэграцыю. У гэтым кантэксце суверэнная Беларусь успрымаецца як прабел, які трэба запоўніць, а не як партнёр. І менавіта таму любая спроба Беларусі адстаяць сваю самастойнасць выклікае не проста раздражэнне Кремля, а актыўнае супрацьстаянне праз все наяўныя механізмы ад прапаганды да палітычнага ціску. Што такое рускі мір? На паверхні гэта нібыта культурная супольнасць, агульная мова, гісторыя, духоўнасць, але ў рэальнасці гэта дакладна структурыраваная ідэалагічная дактрына, якая з 2000-х гадоў фарміруецца як інструмент знешняй палітыкі Расійскай Федэрацыі. Пачатак яе афіцыйнага фармавання звязаны з законам о палітыцы ў дачыненні да суайчыннікаў за мяжой, які быў прыняты яшчэ ў 1999 году, дзе ўпершыню было зафіксавана права Расіі на абарону уплываў у дачыненні да рускамоўнага насельніцтвамі па-за межамі сваёй краіны. У 2007 годзе Пуцін абвяшчае рускі мір прыярытэтам знешняй палітыкі. Менавіта з гэтага моманту мы назіраем імклівую інстытуталізацыю ідэалогіі праз стварэнне адпаведных формаў, каналаў распаўсюду, медыаструктуры, царквы і адукацыі. Ключавы дакумент – гэта стратэгія нацыянальнай бяспекі Расійскай Федэрацыі ад 2015 года. Упершыню рускі мір замацоўваўся як аб'ект абароны дзяржавы. У дакуменце сказано, што забеспячэнне абароны суайчыннікаў, падтрымка рускай мовы і культуры за мяжой з'яўляецца элементам стратэгіі нацыянальнай бяспекі Расіі. Такім чынам, мы гаворым не пра культурную з'яву. Мы маем справу з палітычнай ідэалагічнай зброяй, якая прызначана да дэзінтэграцыі суседніх дзяржаваў, разбуральнага ўплыву на іх нацыянальную ідэнтычнасць і легітымацыі гібридных захопаў. Механізмы распаўсюджвання рускага міру ў Беларусі. Ідэалогія рускага міра не з'яўляецца знешняй ці абстрактнай пагрозай для Беларусі. Яна рэальна існуючая інфармацыйная палітычная прысутнасць у нашай краіне, якая праяўляецца ва ўсіх сферах, ад адукацыі і СМІ да рэлігіі і мовы. Гэта стратэгічна спланаваная палітыка, якая працуе на размыванне беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці, дэлегітымізацыю беларускай дзяржаўнасці і стварэнне умоў для палітычнай залежнасці ад Расіі. У Беларусі ідэалогія рускага міру ўжо шмат гадоў пранікае праз шэраг каналаў. Першы з іх – гэта, канешне ж, палітычны. На дзяржаўным узроўні ўвесь час замацоўваецца міф пра адзін народ. Гэтую ідзею адкрыта транслююць як і беларускія, так і расійскія ўлады. Увесь праект саюзнай дзяржавы, удзел Беларусі ў ДКБ – гэта інстытуталізаваная форма гэтага ідэалагічнага падпарадкавання. Другі канал – гэта адукацыя гісторыі. З беларускіх падручнікаў сістэматычна знікаюць важныя элементы нацыянальнай гісторыі. Вялікае княства Лістоўскае, паўстанне Каліноўскага,
Белорусская Народная Республика. Им на замену приходят сюжеты агульнасоветской перемоги, интернациональной дружбы народов, вызволения Беларуси Червоной армии. Формируется гістарычная свядомасць, у якой беларускасць нібыта нешта дробнае, а сапраўдны цэнтр знаходзіцца ў Маскве. Трэці элемент – рэлігійны. Беларуская праваслаўная церква знаходзіцца ў падпарадкаванні маскоўскага патрыархата і фактычна з'яўляецца часткай ідэалагічнай машыны Кремля. Святары часто открыто транслююць ідэі рускага мира, называюць вайну супраць Украіны священнай, а незалежнасць беларускай царквы расколіцтва. У святынях выкарыстоўваецца руская мова, а беларускія малітоўнікі амаль не выдаюцца. Четвертый канал – моўны. Пасля рэферэндуму 1995 года беларуская мова паступала выцесняцца з усіх сфераў грамадскага жыцця. Колькасць школ з навучаннем на беларускай мове сакрацілась амаль у 20 разоў. Беларуская мова існуе як элемент толькі апазіцыйнай ідэнтычнасці, але не як натуральны выбар. Гэтая дынаміка цалкам адпавядае мэце ідэалогіі рускага мира – зрабіць расійскую мову дамінуючай і адзінай паўнавартаснай. Пятый канал – інфармацыйны. У Беларусі адкрыта транслююцца расійскія дзяржаўныя тэлеканалы ОРТ, ТР, НТВ, праз YouTube, Telegram і сацыяльныя сеткі распаўсюджваюцца інфармацыйныя кіды пра нацыстаў ва ўкраіне, пра захоп захаду альбо дэгенератаў у Еўропе. Падчас крызісу 2020 года беларускія дзяржаўныя каналы былі часткова заменены расійскімі журналістамі, якія вывудалі інфармацыйную палітыку з улікам інтарэсаў Кремля. Як працуе прапаганда і як ёй супрацьстаяць? Польскі даследчык Ян Пісарак у сваіх працах вызначае прапаганду як форму мэтанакіраванага інфармацыйнага ўздзеяння, якая скіравана не на дыскусію, а на падпарадкаванне. Прапаганда не пераконвае, яна навязвае. Яна працуе праз паўтарэнні, эмацыйныя вобразы, выкарыстанне аўтарытэту і стварэнне штучных дыаметральных супрацьлегласцяў. Мы, яны, добрае, злое, рускі мір, заходні свет сатаны. Супрацьстаяць прапагандзе можна толькі праз прапаганду, але гэта не азначае хлусню адказ. Гэта азначае выкарыстанне тых жа механізмаў, паўтораў, сімволікі, эмацыйнага апаведу, але ў інтарэсах праўды. Як змагацца з прапагандай? Даследчыкі прапануюць фармуляваць альтэрнатыўныя культурныя, інфармацыйныя і гістарычныя наратывы. Нам патрэбна не толькі абарона, а актыўнае наступленне ў стварэнні свайго беларускага свету. Асноўныя прынцыпы барацьбы з прапагандай. Першае. Не хапае толькі інфармацыі, патрэбен сэнс. Інфармацыя без сэнсавай рамкі не працуе. Калі расійская прапаганда кажа: беларусы, вы частка рускага міру, то недастаткова адказаць: не, мы асобны народ. Трэба прапанаваць альтэрнатыўны, насычаны вобразамі і эмоцыямі наратыў. Напрыклад, беларусы – гэта народ, які 500 год змагаўся за сваю свабоду і застаўся з сабой, нават пад ціскам трохі імперыі. Мы не частка імперыі, мы яе ахвяры, і наш лёс пра супраціў і годнасць. Прапаганда працуе праз паўторы. Контрпрапаганда павінна таксама быць сістэматычнай. Нельга абмяжоўвацца толькі адной акцыяй, адным допісам ці адным выступам. Прапаганда працуе толькі праз рэгулярнасць і масавасць. Контрпрапаганда таксама павінна быць пастаянным фонам. Вобразы герояў – гэта адзін з ключавых элементаў. Рускі мір нам прапануе сваіх герояў. Жукаў, Пуцін, Пушкін, вялікі рускі народ. Беларуская контрпрапаганда павінна супрацьставіць сваю галерыю герояў, у якой ёсць не менш магутныя сімвалы, але іншага парадку каштоўнасці. Свабодныя, справядлівыя, самастойныя, годныя. Кастусь Каліноўскі – гэта не польскі радыкал, а змагар за вольнасць народу, за вольнасць беларускага народу, які першым назваў беларусаў нацыяй і пашоў на смерць з крыкам «Хай жыве Беларусь». Васіль Быкаў – пісьменнік, які разбурыў савецкі культ вайны знутры. Ягоныя героі не героі з парадамі, а людзі, якія перажылі маральны выбар і трагічны, і балючы. Быкаў у паслесавецкія часы стаў адзін з нямногіх нацыянальных аўтарытэтаў, хто адкрыта казаў пра небяспеку імперскага адраджэння. Рускі мір стварае культ смерці за імперыю. Мы супрацьстаўляем культ годнага жыцця за сваю праўду. Героі – гэта не толькі гістарычныя персанажы, гэта вобразы, якія натхняюць, якія увасабляюць свет, за які варта трымацца. Без героя няма нацыянальнай свядомасці. І менавіта таму беларуская контрпрапаганда павінна вяртаць сваіх беларускіх герояў.
Сучасные герои Беларуси, что змагаються супраць рускага мира со зброей в руках. Пропаганда рускага мира хочет показать, что все белорусы ихние, один народ. Але сегодняшняя история Беларуси пишется не только словами, и она пишется кулями, и пишется супраць этой самой идеологии. Белорусские доброохотники, которые змагаються на боку Украины супраць российской агрессии, это наши живые национальные герои. Полк ім'я Костуся Каліновського, військове злучення, яке не тільки носить назву героя повстання, але представляє протяг білоруської антиімперської традиції. Гэта не просто солдат, гэта політично свідомі білоруси, які розуміють, свободна Білорусь починається з свободної України і порази імперії. Зенон Пазняк називає гэтых людей кветками нової нації, бо вони не тільки воюють, але створюють міфологію сучасного білоруського героя. Человека отказного, смелого, готового померти за чужую землю для того, чтобы обновить свою. В Украине загинули десятки белорусов. Мария Зайцева, Василий Парфенков, Иван Марчук, Алексей Вещевайлов, Алексей Скобля, Эдуард Лобов и многие іншие. Люди разных профессий, узростов, світопоглядів, об'єднані одним – ненавистю до имперской несправедливости и любовью до вольной Беларуси. Похования белорусов на украинских, польских могилках сопровождаются национальными стихами, молитвами народной мовы, выступами их боевых сябров. Это уже новый пласт национальной памяти, який створяет наш пантеон воли. Там, где русский мир приходит с танками, белорусы отказываются не промовами, а стрелами. Уключение этих воеров у национальный нарратив не только акт исторической справедливости, это стратегічний елемент контрпропаганди, який показує, Білорусь не частка руського миру, а його активний ворог. Мова. Мова – це не просто сродок комунікації. У контексті інформаційної війни, якою з'являється русський мир, мова – це політичний вибір, громадянська позиція і зброя цивілізаційної самооборони. У любой пропагандистської системи мовна норма – це основа формування ідентичності. Русский мир настаивает на том, что русская мова нібито нейтральная, глобальная, цивилизационная. Наш самый справе – это инструмент оккупации, ассимиляции и разбурения национальной свідомости. Что мы мусим робить за межой? Подтримливать и поширать нашу белорусскую мову. Размовлять по-белоруску своей семьи, с детьми, с сябрами. Створать белорусское мовное осяроддзе нават у миграции. Створать гуртки, школи, курси, лагери, як для дітей, так і для дорослих. Використовувати білоруську мову в Інстаграмі, Тіктокі, Телеграмі, на Ютубі, бо менавіта ми тепер з'являємося голосом вольної Білорусі. Перекладати, писати, видавати книги, гульні, програми, але тільки по-білоруськи. Створати білоруську супольність з виразною ідентичністю. Білоруська супольність – це не група біженців, а національна діаспора со своей культурой, мовой и символикой. Треба организовывать импрезы, читания, кинопоказы, выставы, набожества не только на белорусской мове, але и с белорусским зместом. Створать и подтримливать организационные проекты, такие как «Белорусская школа в Украине», «Белорусская библиотека у Белостоку», культурные суполки як у Берлине, Празе, Белостоку и Варшаве. Ведомо и эффективно представлять белорусский интерес на международной арене. Просовывать белорусскую проблему у европейских парламентах, университетах, медиа. Организовывать антиимперские акции супраць войны, супраць русского миру, у оборону Украины и Беларуси. Створать белорусский культурный продукт. Когда мы кажем про фильмы, мультфильмы, клипы, песни, то зараз мы это можем робить нават з допомогою тільки одного ноутбуку. Треба робити модну, пригожу, якісну Білорусь, таку, якою хочеться ганоритися, а в першу чергу, якою хочеться поділитися. Менавіта ми у вольному світі маємо доступ до цих ресурсів, технологій, аудиторії, свободи. Але ми не повинні забувати тих, хто залишився у Білорусі. Треба підтримувати їх матеріально при можливості, про діаспори, підпольні сітки доброчинності. Інформаційно розповсюджувати контент, допомагати обходити цензуру. І, звісно ж, психологічно. Писать и казать слово подтримки, заховывать совесть, не забываться, что они тримають фронт, а мы тыл. Перемога про эмоцию и супольність. Головний ефект пропаганди – це створення почуття приналежності. Ти не один, ти частка русского миру. Тому контрпропаганда повинна діяти на емоційному і соціальному узровні. Ти білорус, ти не один.
Ты частка беларускай нацыі, беларускай супольнасці і свету, які мае свой твар. Візуальнасць і простая мова. Візуальныя вобразы і простыя пасылы маюць мацнейшы ўплыў, чым складаныя тэсты, якія мы зараз гаворым. Поэтому беларуская контрпрапаганда павінна стварыць інфаграфікі, карціны, мемы, кліпы і дастаткова простыя лозунгі. Напрыклад, мова гэта мы, свабода ў нас крыві, мы з роду Каліновскага. Беларуская контрпрапаганда, як яе практычна будаваць? Опираючись на даследаванні, у першую чергу, польских доследчиков, мы приходим, повторюсь еще раз, до того, что, по-перше, нам потребна национальная адукация, где учат думать як Беларусь, а не только ведать некие факты. Сучасные медиаформаты, где история и культура подаются не як обовязок, а як гонор. Культурная продукция, фильмы, мультфильмы, литература, тиктоки. Вельмі хочется, каб стендапы наших беларусаў таксама гучалі на беларускай мове. Жывое беларускае моўнае асяроддзе. Не толькі на акцыях трэба ўжываць беларускую мову. Беларуская мова павінна жыць у сям'і. І, канешне ж, свой пантеон герояў. Рэальных, эмацыйных, блізкіх і беларускіх. Дзякуй. Зараз мы заслухаем выступ выкарыстання псеўдапраўных палажэнняў у палітыцы расійскага геноциду беларусаў. Запрашаю адваката, былую адваката. Так, Пархімчык Галіну, калі ласка. Что такое псевдоправное положение увогуле? Псевдоправное положение – это формально-юридичные документы ці рашэнні, якія выглядаюць як законныя, але па сутнасці яны такімі не з'яўляюцца, парушаюць Канстытуцыю, міжнароднае права, парушаюць таксама базавыя правы чалавека і служаць інтарэсам іншай дзяржавы, у данным выпадку у звязку з тэмай нашай канферэнцыі это расійскаму геноциду. Яны не служаць беларускаму народу, выкарыстоўваюцца таксама для легітымацыі гібриднага геноциду. Вось ключавыя прыклады псевдапраўных палажэнняў. Это розныя дакументы і дамовы, якія былі падпісаны адносна стварэння саюзнай дзяржавы. Юрыдычна гэта выглядае як інтэграцыйны праект, але на практыцы гэта інструмент асіміляцыі і страты суверэнітэту. Таксама многія палажэнні пра супольную знешнюю палітыку, пра адзіную абарончую прастору. Яны зводзяць беларускую незалежнасць практычна да фікцыі. Гэта замацаванне русіфікацыі, самае галоўнае. Шмат пастановаў, законаў дэкларуюць роўнасць моваў, але практычна абмяжоўваюць беларускую мову. Няма нашай адукацыі беларускай, друку, справаводства няма беларускага, судовай практыкі на беларускай мове. І юрыдычнае замацаванне такой практыкі, якая падрывае беларускую ідэнтычнасць, гэта з'яўляецца прыкметам геноциду. Ёсць таксама всякие рашэнні аб военной інтэграцыі, напрыклад, аб размяшчэнні войска расійскага на тэрыторыі Беларусі, стварэння адзінай военной прасторы. Гэта таксама юрыдычныя дакументы, але яны супярэчаць нормам міжнароднага права і канстытуцыйнага права супярэчаць. Яны прыняты без грамадскага абмеркавання, без парламенцкай ратыфікацыі. Таксама інфармацыйная акупацыя адбываецца. Гэта легалізацыя, як тут уже говорили, трансляцыі расійскіх тэлеканалаў, стварэнне розных навучальных праграм, падручнікаў расійскіх для беларусаў, якія фармуюць прарасійскую свядомасць. І мэта гэтых псеўдапраўных палажэнняў
придать законность оккупационным деяниям, знищить белорусскую мову, культуру, подпорядковать политичные и экономичные интересы Кремлю, зробить так само антинацыянальныя гэтыя рашэнні легітымнымі ў вачах міжнароднай супольнасці. Такім чынам можна сказаць, што псеўдапраўнае палажэнне – гэта юрыдычны фасад расійскага геноциду у нашай краіне. І гэты геноцид праводзіцца ўжо больш за 200 гадоў, мэтанакіравана праводзіцца и разными такими непрымальными приемами. И то, что отбывается в нашей краине после 2020 года, это как раз есть узмацнение гибридного российского геноциду. Бо Россия снова побачила белорусов под червоно-белыми стягами, побачила имкнение до вызволения от московского панавання. Праз лукашэнкаўскі марыянетачны рэжым сталі праводзіцца небывалыя рэпрэсіі. І ў гэтай барацьбе улады шырока выкарыстоўваюць розныя юрыдычныя тэрміны. Конечно, гэта не новая о гісторыі Беларусі, пра што казаў і Зянон Станіславович і папярэдняя выступоўца. Гэта не новая, але вельмі непрымальнай формы прымае у наш час, бо шмат людзей пакутуе і церпіць ад гэтых дзеянняў. Хочу сказаць, што гібридная вайна расійскай імперыі была трансфармавана ў савецкую гібридную вайну, и большевики почали с того, что стали уживать такие псевдоправедные положения, как нацдеп, кулак, ворог народу, вредитель. Понятие ворог народу увёў яшчэ Сталин. И этот термин одразу вызволял от необходимости шукать доказы виноватости человека, коли он не згодны с политикой улады. Але у криминальных кодексах артикула такого с термином ворог народу, нацдем, кулак не было. Нацдемами называли представников белорусского национального адражения, которые хотели бачить Беларусь самостойной культурно-политичной адзінкай. И у 20-х, на початку 30-х годов за падтрымку мовы и державности белорусской шмат людей было арыштавана по сфальсификованных обвинувачениях у буржуазном национализме только за то, что яны писали по-белоруску, те доследовали историю Беларуси. Позднейшие понятия были такие: дармаед, тунеядец. Яны таксама не мають юридичної основи і використовуються сучасними владами з порушенням принципів правової держави. У часи Советского Союзу гэтыя тэрміны ўжываліся супраць дысідэнтаў, творцаў, якія не працавалі па дзяржаўных накірунках. Но многія беларусы памятаюць дэкрэт номер 3 ад 15-го года, які увёў грашовы збор адносна тых людзей, якія не мелі афіцыйнай працы больш за 183 дні у годзе. Мы памятаем, што тады былі хваляванні, выступы, народ супраць быў такога дэкрэта. Но у 18 годзе дэкрэт гэты замянілі іншым, але таксама недэмакратычным актам. Бо юридичная докладность отсутнічае и есть супярэчнасць міжнароднаму праву, міжнароднаму пакту аб грамадзянскіх і палітычных правах, бо прымусовая або абавязковая праца міжнародным правам забараняецца. У міжнародным і нацыянальным праве тэрміны вораг народу, кулак, нацдем, дармаед, тунеядец ніколі не з'яўляліся юридычнымі паняццямі. Это все идеологичные ярлыки для оправдания политичных репрессий. Яны не адпавядаюць принципам правовой державы,
бо не маюць дакладнага вызначэння і дазваляюць трактаваць гэтыя прыдуманыя паняцці адвольна. У сувязі з палітыкай расійскага геноциду с початку 2020 года уже стали широко уживать такие юридичные понятия, как экстремизм и терроризм. Хоть у Криминальном кодексе есть значение понятию терроризм, экстремизм, але докладных юридичных вызначений не змещается, и они размытые. И притягнение до отказности за экстремизм и терроризм у Беларуси з'являється політично мотивованим і використовується для політичного пересліду, а не для реальної оборони і безпеки держави. Вони не відповідають міжнародному праву і порушають основні права чоловіка. Так, поняття терроризм, оно было введено в Криминальный Белорусский кодекс у 1999 году, але практично не применялось. Але з 2021 года были внесены істотные змены в Криминальный кодекс, и гэты артикул о терроризме, он заиграл с новой силой, если можно так сказать. Понятие терроризма, згодно с артикулом 289 Криминального кодекса, основные, я зачитаю такие положения в диспозиции этого артикула, это учинение выбуху, подпалу, інших діянь агульнонебезпечним способом, що створяє небезпеку гибелі людей, тяжких тілесних наступств у метах оказання уздеяння на прийняття рішення органами влади або перешкоди політичної і громадської діяльності, або запоглохування насельніцтва, або дестабілізації громадського порядку. Вот это терроризм является. А подогнать вину человека под этот артикул, ну, ничего не варто, потому что тут настолько размытые формулировки, например, что такое заполохивание насельництва, что такое дестабилизация громадского порядку. Это размытые понятия, и при жадании человек легко может оказаться за кратами, и больше за то у 2021 году были введены додатковые артикулы, связанные с терроризмом. Это и финансование террористичной деятельности, и содейничание террористичной деятельности, и створение террористичной организации, або удел у ёй. І ми ведаем шмат прыкладаў, калі чалавек пералічваў грошы, ну, напрыклад, вот рыхтавалася забастоўка у жніўні 2020 года, і каб неяк падтрымаць рабочых, якія так згодны былі баставаць, то людзі, ну, пералічвалі ахвяраванні для сем'яў рабочых, але ўжо гэта было криминально наказуемо, бо людей притягивали до отказности за финансование там террористичной деятельности, и многие потерпели, и отказность вельми тяжкая по этому артикуле. У 2022 году были приняты змены, які дазваляють приміняти навіть смертне покарання, і не тільки вот за акти тероризму, але і за спробу або підрихтовку до його. Ну, дотичними до терористичної діяльності ми ведаємо признані шмат політиків, це і Северинець, це Статкевич, Латипов і інші. Шмат хто має гэты артикул і адбывае пакаранне. Таксама паняцце экстрэмізм стала шырока выкарыстоўвацца. Тут таксама вельмі вялікая дыспазіцыя гэта артикула. Я не буду увесь зачитывать, потому что самое главное, на что хочу звернуть увагу, что тут вот утрымліваецца размытое понятие або дзеянні, накіраваныя на парушэнне
територіальної цілісності або здійснення інших дій, накерованих на причинення шкоди національній безпеці, ці санкції у вчиненні до Республіки Білорусь. Ось словозвучення інших дій, воно вельми розмите і дозволяє судам, прокуратури, міліції многие деяния подгонять под этот артикул 361 и притягивать до отказности за экстремизм. Больше за то, додатковые артикулы были уведены. Экстремистское формирование. И мы ведаем, что экстремистскими формированиями были признаны Белсад, Наша Нива, правооборонный центр «Весна». Содейничание экстремистской деятельности, ну, это аморфное, так само нераскрытое понятие, и отказность может наступить навіть за интервью ці некий комментар. Розпалювання ворожості, ну, так само широко практикується, бо любая критика чиновника чи силовика уже лічиться розпалюванням ворожості. І по артикулу 130 шмат людей було притягнуто до криминальной отказности. С 2020 года в Беларуси в реестре террористов и экстремистов зарегистрировано больше за 16 тысяч человек. Отказность по политично мотивованным справам часто приймала абсурдные формы. Так, людей притягивали до отказности просто за використання біл-червоно-білих кольорів у одінні. У тим ліку за шкарпетки, стужки, маски, фіраночки. Хотя, ну, такой забороны опранать нечто, что утрымливая белое, червоное, белое, ну, такого ж, ну, это ж абсурд был, коли такое увести у криминальный кодекс. Я могу привести приклад, что коли вот широко стали уживать на практике артикул за экстремизм, за терроризм, то одна з коллежанок молодая спішалася у суд, а потім огляділася і побачила, що на їй одето белое пальто, есть червоная сумка и белая шапочка. И хоть она опаздывала у суд, и она мусила вернуться додому и переопрануться, потому что серьезно могли затримать. Вот моя однокурсница Голобурда Ганна, которая дочка находится за кратами, Юлия, адвокатка, то Юргілєвича є прозвище, до речі, коли хто ведає, то мать йшла у судовий процес, де там судили Отуховича, і вона одним з оборонців була, і на їй були одеты кроссовки лидской вытворчости, и подошва была вот белая, але с червоной такой проростью. Ось. І, ну, міліціянти не бачили її в нашій формі, ну, просто адвокати ті, то її затримали, завезли у посторонок, взяли от її тлумачення, ось просто за те, що були такі у її кросовки. І, наприклад, я прочитала, що у студені 21 года так само дівчину затримали на вулиці, у її були шкарпетки с червоной полоской, на белой шкарпетке с червоной полоской. И несколько годин она провела у РАУС, и на ее склали протокол за пикетование. Вот. Так само поведомлялося по затриманию людей за комбинацию вот таких колеров, за некие бантики, нашивки на куртках. И громадяне отримывали штрафы нават великие. Ну, нават, коли фіранки были с червоной полоской, это уже так само криминал. Белорусские законы суперечать принципу юридичної визначеності у міжнародному праві. Наприклад,
распаўсюд экстремистских материалов можно означать просто подписку на телеграм-канал. Але хочу сказать, что подобные меры не распаўсюджваюцца на службовых асобаў ці супрацоўнікаў дзяржаўных СМИ за распальванне варожасці, напрыклад. Азаронок заявлял, что я испытываю острую неприязнь, переходящую в ненависть, презрение и омерзение к социальной группе, которую можно обозначить как змагары, бычеванутые, подзападники. Илья Миронов, былы палітвязень, ён звярнуўся з заяву ў следчы камітэт, каб узбудзілі крымінальную справу, але ва ўзбуджэнні справы было адмоўлена. Международные организации, включаючи ААН, Amnesty International и іншыя, неодноразово осуждали Беларусь за злоуживание понятиями терроризм, экстремизм, за порушение Международного пакту об громадянских и политичных правах, якія Беларусь, між іншим, подписала. Была принята резолюция Европарламента от 2021 года, где отзначено, что элементы криминального законодательства, включающие законы о борьбе с экстремизмом, выкарыстоўваюцца для палітычнага пераследу. Об этом сведчыць таксама доклад группы экспертов по Беларуси в рамках управления Верховного комиссара ААН по правам человека. Звярталася на гэту увагу неаднаразова за такія парушэнні, але ні міжнародныя асуджэнні, ні міжнародныя рэзалюцыі не прымаюцца да ўвагі у Беларусі, бо Лукашенко не турбуе лёс краіны і яе грамадзян. Ён выконвае загад з Крамля, і людзі вымушаны з'язджаць, хоць і не ў вагонах, але ўжо адзначана 7 міграцыйных хваль, пачынаючы з мінулага стагоддзя. Па падлікам гісторыкаў, гэта эміграцыя каштавала Беларусі каля 4 мільёнаў чалавек. І гэта толькі акрамя мільёнаў загінулых падчас вайны і сталінскіх рэпрэсій. А па дадзеным Еўрастата з 2020 года за рэпрэсій краіну пакінула каля мільёна чалавек. І ясна, што гэта ўсё людзі, якія не згодны з палітыкай маскоўскага ваксала Лукашэнкі, а значыць, з палітыкай, накіраванай супраць Беларусі і яе ідэнтычнасці. Прычым гэта ўсё працаздольнае, адукаванае, актыўнае насельніцтва. І чым даўжэй зацягваецца палітычны крызіс, тым, на жаль, меней шансаў, што гэтыя людзі вернуцца у Беларусь, асабліва тыя сем'і, якія выехалі з дзецьмі. І гэта не можа выклікаць трывогу за будучыню нашай краіны. Господарство, наступная важная тема – политика московской русификации у белорусской топонимицы, географии и краезнавстве. Выступая Владимир Фильманович, историк и журналист. И я вибачаюсь, маленькая просьба для усіх остатніх виступовців притримуватися регламенту часу. Якщо нагадаєте мені, вітаю, шановне господарство, дякую велике організаторам за запрошення, можливість удільничати у сьогоднішній конференції, мати тут виступ. Моє сповіщення буде переважно таким невеличким ретро-оглядом, ретроспективою тих подій по русифікації топонімів в Білорусі, ну і, можливо, які пропанови той стан, в яким ми знаходимося сьогодні. У беларускай топонімічнай сістэме за апошнія стагоддзі, за гэтыя 250 гадоў, про які мы кажам, сёння многія з нас, адбыліся кардынальныя змены і вельмі заганныя з'явы, чужародныя ўплывы. Калі не лічыць кароткіх перыядаў нацыянальнага адраджэння, найбольш плённых, з якіх быў перыяд канца 1980-х, пачатку 1990-х, той найлепшы час найноўшай гісторыі, то гэта быў пераважна час знішчэння, згубных перанайменняў і надання новых, часта абсурдных найменняў.
Притым гэтыя перанайменні наватворы ігнаравалі ўсе, конечно, законы беларускай мовы і элементарную логіку. Адбывалася замена самабытных народных, спрадвечных назваў, і гэта палітыка была скіраваная на планамернае вынішчэнне ўсёй нашай ідэнтычнасці, літвінскай беларускай ідэнтычнасці. Яна выявілася ў перанайменаваннях назваў гарадоў, мястэчак, вёсак, нават гідронімаў, ну уже не кажучы пра вуліцы, там ввогуле катастрафічна гэта ўсё адбывалася і вельмі з высокім адсоткам перанайменняў. Ну и, конечно, все это было скіравана на то, как знішчыць памяць, знішчыць нацыянальную прыналежнасць да гістарычнага нашага вялікага княства літоўскага, но пазней, каб знішчаць і беларушчыну у тых праявах, у якіх яна развівалася вось такія кароткія адлікі. Чым яны гэта абгрунтоўвалі расійскія захопнікі? Найперш яны абгрунтоўвалі гэта змаганнем з паланізацыяй, маўляў, і я прывяду одну цытату по перанайменню вуліцы, як было абгрунтоўвалася. Некоторые улицы и переулки носят устаревшие польские названия, лишенные смысла и значения, несродные русскому духу и не соответствующие значению самых городов как центров русской администрации. Из одной этой цитаты можно зразуметь, чим яны кіраваліся. И я хочу сказать, что вот эти перанайменні треба разглядать урочище агульных процессов русификации, які шли только некалькі, сегодня уже шмат подавали попередние выступоўцы прыкладаў, так само некалькі таких яскравых датаў, яскравых прыкладаў у розны перыяд. Ясно, что калі ішлі войны, гэты працэс не до гэтага было, замароджваўся, это была катастрофа іншага кшталту, і сама война с Наполеоном Российской империи, пазнейшие войны. 1772 год, час Касярыны II. На захопленных Россией по первым поделе землях Беларуси были скасованы Витебское, Инфлянское, Мстиславское и Полоцкое воеводства. Отповедно пераўтвораны Могилевскую и Псковскую губернию. Хочу сказать, что каждая такая административно-территориальная реформа, и она имела на мэце найперш не нешта там упарадкаваць, полепшить, а она имела на месте разбурить склавшуюся мясцовую супольнасць. Эти территориально-административные пераделы, и они разбурали то, что складывалось стагоддзямі, ці пазней дзесяцігоддзямі, это треба было разбурить. И бачите, як яны тут били, можно сказать, в этой русификации з усіх гармат. Інший приклад, 1776 год, позбавление на загад той самой российской императрицы Магдебургское право самокіравання городов мястэчак на долучение до России гвалтоўна-беларускай территории. Это был могутнейший так само удар. Наступное уже інший император, там короткая адліга была, как памятаете, час царування Павла I с 1796 по 1801 год. Некие спробы гэтага цара нешта рэфармаваць у России. Ну, в России, звычайно, гэтыя все спробы сканчаюцца, ведомо чым. Толькі 5 гадоў пакіраваў, яго ж сразу забили. Наступный уже император Александр I. И что мы бачым нават тады уже пачалося забиранне храмаў іншых конфессий. Хоть это еще не был разор. 1804 год. Старажи, як приклад яскравы. Городенский костел, Маці Божией, ведомый нам як фаравітоўта, гвалтом был забраны у католиков, перасвечены православный храм. Ну, позднее советы довершили это, узорвавши эту святыню, разбуривши целостность городенского архитектурного ансамбля. 1823 год. Указом того же самого российского цара Александра I заборонено же храм Беларуси отправлять детей на учебу в замежные университеты. 200 годов прошло, фактично бачим, что еще юридично не дошло до такой забороны, але де-факто эта колониальная администрация в Беларуси уже забирает. Не по теме моего выступа, невеличка ремарка. Но вот есть такий уже вид сочинения, вид репрессий, как отсочивают усіх детей, які после выпускного класса поступают за мяжу, и отповедно збирают списы с отповедными мерами до классных кіраўнікоў и до администрации школы. Про это еще, кстати, никто не писал, но эти факты уже зафиксированы. Так есть. Змена ландшафту, еще один из таких разбуральных ударов. 1830 год. Зруйнование поражения российского императора Николая I. Это один из самых маршальских был царов дочини до Беларуси, кіраваў аж 30 годов. Ось нездарма Путина сегодня параўноўваць з ім, 1825-1855, 30 гадоў ён кіраваў, пакуль не зганьваўся ў Крымскай вайне, не пацярпеў паразу.
Значит, зруйнаванне гістарычнага цэнтра Берасця на выспах, дзе Мухавец упадае ў бух, перанос горада за 3 вярсты на ўсход. Пабудова на месцы старажытнага берасцейскага дзядзінца, крэпасці или расійскага гарнізона. Ну, і зразумела, што найперш гэта трэба было разбурыць старажытнае Берасце. Потому что у военных мэтах, по сутнасці, толькі ў 1941 годзе пры нападзе фашыстаў яно выкарыстоўвалася расейцамі як военны абарончы аб'ект. Ну і асабліва жорсткая русифікацыя пачалася пасля здушэння паўстання 1863 году, конечно. Тады ж была забарона ў 1865 годзе друкаваць кнігі лацінкай, гэта быў таксама моцны удар па топаніміцы. И массовый характер, вот это пошла уже могутная хваля, уже ближе до темы моего сповещения. Переименования этой массовой пошли уже в 1866-1868 годах. Как первая такая хваля. Их будет еще несколько. Янов Тадыев Иванова переименовали их приклади. Ельск, Николаев, Жидомлю, Благовещенская. Про зневедение передачи литеров сполучения ИО с латинской мовы. Мёры и лёзна переиначили на мёры и лёзна, что до сённяшняга часу захоўваецца гэта ганебнае нявечанне. Некаторыя мясцовыя назвы перакладалі на расійскую мову і потым яны навязваліся як да зваротнага перакладу на іншыя мовы. Прыкладам, шляхецкія вуліцы станавіліся дваранскімі, нават перакладаліся на беларускую мову так, вялікія большими, рынкі базарнымі плашчадзямі. Апроч таго, некаторыя новыя аб'екты атрымлівалі палітызаваныя альбо падкрэслены каланіяльныя назвы. Прыкладам, Коломенская вуліца ў Менску, Муравёўскі сад, Муравёўскі завулак, Сувораўскі спуск у Магілёве, Муравёўская вуліца ў Бабруйску. Ну, потым ад Муравёва адышлі, дзякуй Богу, але Сувораўскіх, ведаеце, колькі урбанонімаў, колькі іх назваў звязаных з Суворам засталося. Ну и наступная, конечно, страшная хваля, это после большевистской революции 1917 года, когда малописьменными идеологами для новых поселищ придумались такие советизованные российские назвы. Про их сутность и милагучность, у Кости, зразумела, можно мерковать по таких яскравых назвах. Отчаянный, борец, борьба, безбожник, герой, двигатель, 9 студеня, зара новой жизни, Красная площадь, луч солнца, непобедимый, победитель, путеводная звезда, рассветная, рашительный, спутник мира, труд, уютный, шлях селянина. Так и по-белорусски звучало. Наўмыснае стиранне гістарычнай памяти нашей выявилось в знішчэнні спрадвечных назваў нашей топонимикой, и за советским часом означались массовые перенаймения белорусских поселищаў. Наибольш характерные и такие важные страты згубы. У 1923 году игумен был на Червень, переименованы Вызна на Червоная Слобода, но Вызна ведаеце чаму, потому что там был один из центров Слуцкого повстания антибольшевицкого. У 1932 году, в 1932 Койданов, наш Койданова на Дзяржинск, потому что поблизу было место нарождения Феликса Эдмундовича, советского деяча, много этих дзяржинских улиц усюди так само. У 1934 году Качерычи на Кировск были изменены назва, ну, нарешті в 1939 году Менск на Минск. У 1945 году Пропойск на Славгород. У 1954 Рудобелка стала Октябрьский. У 1961 Шатилки стали Светлогорским. У 1962 году Дрыса стала Верхнедзвинском. У той час, еще до Другой Сусветной войны, наиболее широкие такие переименования отбывались у 1938-39. Зауважте, массовые расстрелы и пик так само переименования одночасно. То есть они били з усіх гармат, у всіх кірунках у нас. Тоді змінили назву аж на 67 поселищів. Ну и наступная хваля была, я про еще скажу, это 1964 год, когда переименовали больше 300 населенных пунктов. Яны ажыццяўляліся, конечно, формально з розных прычынаў, абрунтоўвалася, што гэта пошук больш мілагучных формаў, зразумела, што гэта згледзяча расійскай мовы все адбывалася. Знішчэнне топонимов, что не адпавядалі камуністычнай ідэалогіі, назвы некаторых населеных пунктаў утвараліся зусім штучна, без звязку з мясцовай гісторыяй і топонімікай паводле прынцыпаў менавіта расійскай мовы, а потым перакладаліся гэтыя найменей на беларускую. Некаторыя топонимы яны лічылі, што гэта абразлівыя, змяняючы націск, напрыклад,
язва, і вони прочитали як язва і полічили, що це треба мясцовасць перейменувати. Мартышкі, што відавочна, хутчэй за ўсё, ад імені Мартын. Яны прачыталі як мартышкі, адпаведна перайменоўвалі. І такія вось, калі ўжо казаць больш па навуковай класіфікацыі, што гэтыя семантычныя групы назвы, якія трапілі пад гэты ідэалагічны тэрор, можна падзяліць на некалькі групаў, іх да 10 вылучаюць навукоўцы, но я прывяду, можа быць, асноўныя 5. Это назвы, якія нагадвалі пра асобаў царскага імператара, белогвардейскага паходжання, напрыклад, Романова, яны звязвалі это з прозвішчам царскай дынастыі, Гасподы, Троцкая, Панічы, Панская, Карнілавічы, Юдзенічы, з прозвішчамі адпаведных гістарычных персонажаў звязаных, поэтому все гэта перайменоўвалася. Ну, некаторыя вёскі, там Романовичы, напрыклад, у маім мясцовасці на шчасце захаваліся, але шмат дзе топонімы, у аснове якіх ляжала імя Романа, яны былі зменены. Другая, это великая группа, это назвы, звязаныя з рэлігіяй, з рэлігійным культам, паколькі час ваёвага атэізму надышоў. Такія назвы, як Багі, Божий двор, Ігумен, Монастыр, Святоцк, Святый Дух, Царковішча, Попова, Лука, Гапоны, все гэта перайменоўвалася. Третья группа, назвы, утвораныя ад мянушак, нібыта з гледзяшча тых знаўцаў, якія гэтым займаліся, у глухосе, зноў ж кажу. Брухачы, Дурневічы, Сінябрухі, Неўмывакі. Сюды траплялі таксама і топонімы, якія змяшчалі трапныя сацыяльна-гістарычныя характарыстыкі. Старцы, Махаеды, Сермяжанка, Сыроваткі, Торбінка, Бясхлебічы. Так званыя аджывёльныя назвы, авечкі, быкі, кабылічы, кабыльчыцы, конскі бор, кабаны. Все гэта перайменоўвалася. У нашым мясцовасці, я са Шучыншчыны, вёска такая Быкаўка, но яна ацалела. Як яны не навязвалі гэтыя навікі, все равно мясцовыя людзі называлі эту вёску, яна засталася ўсё ж такі афіцыйна Быкаўка. Дарэчы, адтуль паходзіць, там нарадзіўся такі персонаж, як Сергей Маскевич, быў рэктар Гарадзенскага універсітэта, пазней міністр адукацыі, ну, які быў таленавітым досыць навукоўцам, фізікам, але пайшоў на номенклатуру і такім чынам страціўся, можна сказаць. Для Беларусі хоць заканчваю беларускую школу, я таксама заканчваю эту школу, Ракавіцкая школа ў Шучынскім раёне, а дырэктарам у нас якраз так лірычна адхіленне, прабачце, быў Касцевіч, Георгій Касцевіч, гэта пляменнік Міхася Васілька з роду тых самых Косцевічаў, што і Макар Краўцоў. Але вяртаюся да назваў, да топонімаў. Зноў жа такі назвы, якія былі, яны мяняліся на палітызаваныя, на савецкія, іх процьма была, і процьма застаецца да сённяшняга часу. Наступная група, якія падпалі пад нявечанне, это назвы этнонімы і назвы, якія сведчылі пра моўны ўплыў суседніх народаў. Такіх не шмат было паселішаў, але яны перайменоўваліся. Ляхі, Мазураўка, палякі, Жандова Гулька, Жыдавічы, Жыдава Буда і іншыя падобныя. Характэрны прыклад нявечання такого, гэта таксама нашы гарады, дзе мяняўся націск, і наш нясвіж культывавалі весь час іх несвішы. Хіба вельмі значная частка сённяшняга насельніцтва Беларусі так вось называе да наша прыкрасці гэты горад судоўніцтва. Тое ж сама Мазыр, Мозырь, які яны зрабілі яшчэ з мяккім знакам на канцы. Мяняўся націск, мяняўся і род. Мястэчка Астрына, зноў жа такі з маёй мясцовасці, скажам, прыклад, якой стало Острыно, а пазней уже на беларускую мову сталі афіцыйна прыкладаць як Астрына. Як Астрыно па-беларуску, хаця гэта спрадвеку было мястэчка Астрына. Таксама нявечыліся назвы, якія ўтрымлівалі літары Ё з кропачкамі, вось гэта Ё, которая і сёння на шыльдах можна пабачыць, ты едзеш і напісана азеры, не азёры, а азеры, невядома, ці там беларусы, ці азербайджанцы жывуць. Іві, гэта такая таксама на аўтастанцыі недавно яшчэ, яны уні складовыя не навучыліся рабіць, там і уе, на аўтастанцыі літарамі. Все гэта, конечно, і смешна, недарэчна, і вельмі жалобна і жаласна, таму што гэта нявечанне назваў, яны нават гідронімы, і найбольш яскравы прыклад гэта, конечно, гідронім нашай вялікай графіні Нёман, які стаў немым Неманам, і вось гэта ўзмоцненая культура. Як мы з гэтым не змагаліся, вось значная частка насельніцтва ўсё ж такі гэта прышчапілася. Ну,
Ну, расейцы не змагались увесь час за элітараёй, яны ўсе элітарабілі. Некаторыя кажуць, што версія, што таму, што было пролетарская газета, цяжка набіраць за тымі кропачкамі. І вось з того часу яны пачалі не вечнаць те назвы. Яшчэ некалькіх характэрных, можа, прыкладаў. Я больш займаўся гарадзеншчынай, поэтому з сённяшняй Гарадзенскай обласці. Так, такія назвы, напрыклад, як Конскі Бор, яны здаваліся чужынцам неблагазвучнымі. Гэта вёска каля Солаў, што на Смаргоншчыне, в 1969 годзе стала Бярозавай, Рощай. А вёска Кабыльнікі на Наваграджыне в 1964 Клёны. Далей былі Ушылцы, Гудагайскі сельскі савет, Астравецкая, в 1964 годзе Лазоўка. Наступная яскравая назва, звязаная з нашим адным нацыянальным героем, вёска Балванішкі, там, дзе нарадзіўся Зygmunt Мінейка, знакаміты дзеяч, нацыянальны герой Грэцыі, удзельнік вызвольнага паўстання 1863 года, які ўцёк з катаргі і праславіў сябе на грэцкай зямлі. Так, з таго года яна гэта вёска вот, з 69-го стала называцца Зялёны Бор. Будзёнаўка до 1949 года быў Святы Дух. Краснасельскі, нават тут яны знявечылі, бо Краснае Сяло заўсёды знакамітыя здабыўчыя шахты, Ваўкавыскі раён, все равно на свой капыл перайначылі Краснасельскі. Кабакі сталі Снежнае, это Халынкаўскі сельскі савет, Зельвінскі раён. Галімшчына і Вейскі раён, Ліпнічкаўскі сельскі савет стала цэнтральная. Массовое улучшение в эту белорусскую топонимическую систему российской могут назвы, оно привело до змянения словнікавого складу топонимики, який стагоддзямі формовался натуральным чином. Тысячи были введены в нас в частях. Буду завершать, на жаль, не вкладаюсь. Хочу тут сказать, что вот еще один яскравый приклад русификации на мапах, что сегодня отбывается заганная практика. Вёска Мяшетники, Мостовский район, они на мапах пишут Мишетники. Мяшетники это от мяхи, мяшки, ой, зразумело, ворки, в сенсе мяхи, мяшки, стали Мишетники. Пункт Духіструвія, знакомитая мясцовость каля Гальшанов, Тюпішки, они подаются как Тупішки. Ну, вельмі шмат такого. Ну и напрыканцы ще 2-3 хвилин дозвольте про то, что згадывал Спадар Зянон, что знищение просто физичное этих населенных пунктов, микротопонимов, это я уже не кажу, там где были ручаины с назвами, и все у советов были ручей номер 1, ручей номер 7 и так далее. Переутворялись в каналы, осушивались и так далее. Тенденция ось по лічбах приведут до зменшения населенных пунктов. 1964 год. У Беларуси было 30 211 розных населенных пунктов. Это города, местечки, вёски, хутары. 1968 уже 29 342. Далее, 1974, это официальные известки, 27 442. Ну, в Городенской области не так было страшно, але по Беларуси больше катастрофично в целом. 1981 еще больше, чем на 1000 зменшилось, 26 299. 1999 год, уже наш час, наближен, 23 459 засталося только. И у опошней звестки на 1 студеня 2024 года было 115 городов, 85, які они называют городки, или почварная такая аббревиатура ГП, поселок городской типа, это спрадвечное белорусское местечки, это культура, это особенная тема знищения. 22 991 вёска, и агулом у Беларуси на 1 студеня 24 года было уже только 23 191 населенный пункт. Что робят вёски? Просто хаты стоят, сады есть, заместо того, как выкористать сады, все корчуется, меняется ландшафт, стоит пыл, клубы пыла приезжают, выкопывают ров, бульдозерами спихивают хаты, закопывают, засеивают поле. Мы в свой час шукали мясцовость Тупальщина, вот были собрания, жила маль 30 годов тому, шукали садибу Юлиана Бакшанского, удельника вызвольного повстания 1863 года. Нам удалось знайти уже только несколько кавалков битой цеглы на ускрайку поля, а сегодня, я думаю, что эту мясцовость уже будет вельми тяжко нам идентификовать. Так возникают старожитные фольварки, поселища. И все это урочище з того агульного этноциду, уже завершаю, про что казали, в 1925 году Рафаэль Лемкін, это, до речі, народженець, Рафал Лемкін,
вёскі бязводная, што на Зальнішчыне увёў панятак геноцид. Першы ён даследаваў пераслед армянаў найперш і увёў гэты панятак, які быў замацаваны у міжнародным праве, на міжнародным роўні. Дык вось усе гэтыя захады русифікацыйныя па знішчэнні нашай ідэнтычнасці, яны абсалютна падпадаюць пад гэта азначэнне наймення геноциду. Я думаю, што ў міжнародных дакументах трэба гэта будзе ў перспектыве лабіраваць, прабіваць. Ну а што датычыцца адраджэння нашых там топонімаў, эпонімаў, гэта асобная тэма. Прабачце, не вкладаюся трохи. Дякую. Шановне господарство, ще залишилося 2 доклади. Тема «Чорнобильська катастрофа і боротьба за виживання білоруського народу». І розповідає філолог-наставниця Галина Позняк. Будь ласка. Коли 26 красовика 1996 года, 86 года вспухнула белорусская беда, Чернобыльская катастрофа, то про комуністична влада, яка була в Білорусі, на початку мовчала, а потім заспокоювала наших людей, що нічого страшного не відбулося. А потім увогуле наложила табу на проблему Чорнобиля. І тільки Білоруський народний фронт потаємно розповсюджував по всій Білорусі улітки, у яких говорилося про значення великої біди і що треба робити людям. У 1989 году, у вересні, у Першиню, Белорусский народный фронт организовал великую акцию «Чернобыльский шлях». Это была могутная акция, и люди ехали со всей Беларуси. Але улада спынила рух и в техниках, и в автобусах, и в приватных автомобилях. Перекрывали дороги, перекрывали шляхи, не даючи людям приехать у Менск на акцию. И некоторые все ж таки не смогли пробраться. Это был вялизный митинг. У Менску мы шли от Годинникового завода по всем проспекте до дома Урада, не глядячи на то, что и шел дождь, люди не разыходились, были такие выступы могутные. Але мяне асабіста вельмі ўразілі выступы людзей з чарнобыльскіх зон, якія расказвалі, як цяжка ім жыць, як нічога ніхто не дапамагае, улада не дапамагае, і як пачынаюць паміраць, асабліва дзеці. А пасля плошчу і ўсю наваколіцу вакол плошчы незалежнасці запоўнілі званы, якія напаўнялі нашу душу і сэрцы. Бом, бом, бом. Памяталі пра гэту бяду і не забываліся. Трохі калі у трэцюю гадавіну Чарнобыльскай катастрофы улада забараніла нам мітинг, і фронт объявил хвилину смутку и молчания. Вся площадь была занята людьми, стояли с плакатами районов, назва районов потерпелых от Чернобыля у полной тишине. И только каждые 10 хвилин мы чули звон, чернобыльский звон. Международный авторитет Белорусского народного фронта вельмі з кожным разам узрастаў, і людзі з-за мяжы прапаноўвалі аздараўляць дзяцей, бо дзеці наша будучыня. І на пачатку у Беларускім народным фронте мы ўтварылі арганізацыю, якая называлась «Дзеці Чарнобыля». І яна дзейнічала, дзяцей вывозілі на аздараўленне. Але фронт меў аўтарытэт, быў распаўсюджаны як магутная арганізацыя, але юрыдычнага статуса не меў. Нас ніяк не рэгістравалі.
Чарнобыльский комитет «Дети Чернобыля» Белорусского народного фронта узначальваў Геннадий Грушавы, депутат Верховного Совета. И он неяк так змог зарегистрировать особенно эту организацию и отошел от нашей деятельности фронтовской и занимался оздоровлением детей самостоятельно. Мы у фронте не могли от этой темы отойти и утворили свою организацию «Дети Чернобыля БНФ». Мы распрацоўвалі концепцию нашей организации и ставили мету не только физичное ратаванне детей от Чернобыля, гэтым занимался как раз Грушавы и другие организации, а мы ставили задачу физичное ратаванне и духовное ратаванне детей Чернобыля. Асабліва это тычылася тых деток, якія жылі у чарнобыльскіх зонах. Асабіста я вывозила детей у Италию, и там проводились исследования по забрудживанию детячих организмов. И я вам скажу, что дети со Столинщины набирали, як нам потом давали вынікі этих даследований, по 2000 беккерелей, а у итальянцев это было 0. Але дети, которые находились за мяжой у хорошем харчаванні, у добрым адпачынку, мора и так далее, за гэты месяц яны очищали в значной ступени свой организм молодый. Это было вельми важно, бо ішло половое паспяванне дзіцяці. І ў гэты перыяд вельми важно, каб дзіця было здоровым. Мы сустракаліся з прадстаўнікамі МАГАТЭ для того, каб гэтыя даследаванні, якія рабілі італьянскія медыкі, вучоныя, каб яны былі даступныя і нашим медыкам, бо у нас было цеснае супрацоўніцтва з нейрадыцыйнай медыцынай у Менску, і мы ім прапанавалі італьянцам: давайте супрацоўнічаць. Яны так энергічна на пачатку это ўспрынялі, але прапанавалі нам кожны раз прывозіць групу з розных раёнаў Беларусі. Мы так зразумелі, што тут ёсць нейкі падвох. І гэта апраўдалася, бо паступова гэтыя ініцыятывы па вывозу дзяцей зніклі, бо яны не хацелі дзяліцца інфармацыяй пра здароўе дзяцей з забруджаных зонах. Вот была такая проблема вялікая. У 1989 годзе Белорусский народный фронт утварыў грамадскі чарнобыльскі трыбунал, на якім слухали выступы сведкаў з пацярпелых раёнаў. І гэты чарнобыльскі трыбунал грамадскі прыняў некалькі рэзалюцый, якія потым вельмі придаліся депутатам Верховного Совета 12 скликания оппозиции БНФ в Верховном Совете для выпрацоўку законов отповедных, якія тычыліся чарнобыльской проблемы, чарнобыльских забрудженных районов. Дзейнічалі мы в нашем комитете чернобыльским праз лекараў. У нас была такая установка, что вывозить детей, списки детей, это прерогатива лекараў. А мы, фронтовцы,
ажыццяўляем усё астатняе, там візы, білеты, перавоз дзяцей і гэтак далей. І для таго, каб гэтыя спіскі ствараліся аб'ектыўна і сумленна, мы звязваліся і потым увогуле падружыліся з супрацоўнікамі НИИ радыцыйнай медыцыны ў Менску і не толькі. І цэнтр шчытападобнай залозы у першай клінічнай бальніцы, анкалагічны цэнтр Ольгі Алейнікавай, цэнтр шчытападобнай залозы ў Аксакаўшчыне. Мы сустракаліся з прафесіянальнымі лекарамі і пыталіся пра праблемы і метады выходжання з гэтай праблемай для дзяцей. Акрамя таго, мы наведвалі дзіцячыя дамы. Это было вельмі шмат паездак нашых па ўсёй Беларусі. І асабліва хочу вспомніць, у Менску был, во всяком разе, такі дзіцячы дом на Разинской вуліцы, это район Грушевки. Там дети были от месяца от нараджэння. И там были дети-калеки, чарнобыльские дети-калеки. Ну, например, дзяўчынка, якая ад нараджэння была без слухового аппарата. Дзяўчынка, якая нарадзілася заместа ножак з ластамі. Один хлопчык нарадзіўся з адной рукой, і яна была вельмі вялікая, а ножкі былі маленькія. І праблем там было столькі шмат, што цяжка перадаць. Многія маці не адмаўляліся ад такіх дзетак, але іх утрыманне патрабавала спецыяльнага дагляду, спецыяльнай апаратуры. Таму яны кожны дзень прыходзілі да сваіх дачушак, сыночкаў і разам з абслугоўваючым персаналам глядзелі за сваімі дзецьмі, вот такімі несчастнымі. Дарэчы, гэтага хлопчыка з адной ручкай потым усынавілі за мяжу, абяцалі пратэзы зрабіць, бо ўлада не давала ніякіх магчымасцяў для лячэння і выратавання гэтых дзетак. Мы звязвались з нашымі сябрамі за мяжу, каб прасілі пра дапамогу. Але сутнасць была такая. Мы на пачатку высвятлялі ў канкрэтных медычных установах праблемы, што трэба, вот як на этом дзіцячым доме на Разинской вуліцы, трэба было дарагі вельмі апарат для дыхання таких дзетак, у которых былі цяжкасці. І тады гаварылі нашым спонсорам, і яны прыязджалі ўжо непасрэдна з патрэбамі. Але ўлада і тут нам падставляла падножку. Так, аднаго разу ішоў спецыяльны вялікі канвой з медабсталяваннем і лекамі з Аўстрыі. І там стаяла маё прозвішча як атрымальніка, як прадстаўніка Беларускага народнага фронта. Але аддалі гэты канвой спадарыні Белаокай, лекару. Не гледзячы на тое, што там стаяла маё прозвішча, яна яго прыняла, і толькі праз гэтага спонсора я даведалася, калі ён стаў цікавіцца, дык атрымалі ці не атрымалі тыя, каму я абяцаў. Ну, стали высветляць сітуацыю, і высветлілася, што не атрымалі. А патлумачылі, што мы ў гэтым не вінаваты. Мы не ведалі, што вот сёння прыйшла эта дапамога. Але спонсор пакрыўдзіўся і больш не прысылаў ніякіх дапамог. Вот так урад камуністычны беларускі ставіў усялякія перашкоды і падножкі, каб не лячыць дзяцей, каб не ратаваць і далей. Нам вельмі шмат дапамагаў адзін чалавек
з Нямецчыны Вернер Лангенбан. Мы таксама з ім звязвались, гаварылі пра нашы патрэбы, ён прыязджаў і больш таго, і прывозіў тыя апараты, лекі, якія трэба былі. Мы іх атрымоўвалі толькі як для... Атрымоўвалі, каб перадаць адразу. Мы не распакоўвалі гэтыя усе дабрачынныя падарункі. І вот гэты чалавек, Вернер Лангенбан, стварыў у Нямецчыне спецыяльны чарнобыльскі фонд і па ўсёй Нямецчыне збіраў грошы для дапамогі беларускім дзецям. І такім чынам з розных краін мы атрымоўвалі розную дапамогу. І шлях быў вядомы, растаможыць і аддаць таму, каму гэта прызначалася. Вот одного разу я поехала на Славинское, на растаможку, а мне сказали там працаўнікі, что за растаможку трэба, вышел новый указ президента, трэба платить грошы. И вельмі вялікія. Ну, я запярэчыла, что гэта дапамога дабрачынная для шпіталёў. Это не нам, мы не будем их распаковывать, мы одразу передадим. А это не важно. Вот раз у них там дзесьці у Аўстрыі ці яшчэ дзе ёсць такія грошы для того, каб памагчы, то знойдуцца грошы і для того, каб растаможыць. Ну, тым разом я отдала свою зарплату на эту растаможку, але, конечно, продолжать по таких законах, ну и было тяжко, и сами наши люди, которые помогали за межи, они, ну, инициатива и энергия, конечно, утекала. Вот так помагала у двухпосці камуністычная ўлада тады дзецям Чарнобыля. И так, одного раза мы были в Хонинском районе, и там помирала мама, у нее было двое детей, и батька, назираючи за своей дочкой, якая мела шэры такі выгляд жудасны, відаць, на ей было адлюстравана пячатка смерти, и он, уже привыкший, что нигде дапамоги нема, сказал такую фразу: «Отрутили нас, вось и помираем на своей землице». Я хочу сказать, что не глядячи на то, что сённяшні прамаскоўскі ўрад на Беларусі не дапамагае, не ратуе, а наадварот усё робіць, каб беларусы паміралі, у тым ліку і ад Чарнобыля. Сёння нельга нам сядзець, склаўшы рукі. І мы ўжо сёння павінны думаць пра будучыню, бо скончыцца рэжым калісьці, скончыцца скора. Скончится война в Украине. И что? Мы тады приедем и будем начинать думать, как нам будовать нашу краину? Не, нам сегодня треба усім разом поднимать нашу, ну, я хочу сказать со своего боку, нашу белорусскую культуру, наши деды, нашу литературу, мастацтва. Акрамя ўсяго таго, што гаварылі і папярэднія выступоўцы. Для чаго гэта трэба? Каб нашыя душы напоўнілись годнасцю, гонарам, што мы беларусы, што мы вялікі народ. І калі гэта будзе ў нас, то мы ўсё пераможам. Моя нябожчыца мама калісьці мне гаварыла, калі любоў да бацькаўшчыны перапоўніць усё сэрца, вырастаюць крылы. А Янка Купала сказал: «Пора у руки брать походни, вставать, ісці ноч рассветлять, бо што не возьмете сягоння, того и завтра вам не взять. Живе Беларусь!»
Запрошуємо до слова мистецтвознавцу Валера Буйвола з докладом «Змагання ірландців за незалежність виживання. Факти і паралелі з Білорусі». Щиро вітаю стомлену громаду. Желаю вам дотерпеть до конца, не буду шматсловным. Вельмі часто, особливо от офіційної, квазінаукової, масової пропаганди, білоруси на протягу опошніх десятигоддів наше національне відродження чули такие заявы, что а вот ирландцы своего языка не знают, разговаривают по-английски, живут хорошо и развиваются. Это как бы вот такое вот, нас натхняли на русификацию и позбавление от своей мовной и культурной традиции. Постараюсь обвергнуть эту установку имперскую, абсолютно фальшивую. Начнем с истории. Кельтские, або яких еще называли гальские, галы, галаты, племена займали еще в античные часы большую частку Европы, и навіть далей от самых теперешних британских выспов до Малой Азии, теперешняя территория Турции, там было царство Галатия, до Апеннинов и на полночь до Межу, где уже жили германские и скандинавские племена. Они створили эти народы прекрасную и высокую материальную и культурную спадщину. І стали основою для шерегу сучасних націй, перш за все, французької нації, яка, як відомо, називається Галія історично. І з часом, уже після народження Христового, кельтские племена отступали на запад, на полночный заход. И то, что мы назираем уже в новую историю, это, в принципе, маргинес европейские, заходние. Это Ирландия, Шотландия, но и Валия под британским панованием, а так само Британия у Франции, выспа Мэн. Застались только вот такие орешки, кропочки этой давней великой кельтской цивилизации. Ирландцы на своей выспе Эйры, как их называли тогда, и выспа называлась Гиберния, они жили, не знавшие чужинское панование, вельми долго, хотя еще тесть императора Августа римского Агриппа, стоячи на березе Британии, уже завоеванной римлянами, и глядячи на бачно на далегляде берег Гибернии, казал: «Я мог бы завоевать эту выспу с одним легионом». И он помолялся. Трагедия Ирландии почалась в 8 стагоддзі нової ери з завоюванням гіперактивних датських вікінгів, які поневолили на 200 років виспу. Визволення настало 23 красавика 1014 года. Символично, вот как наша битва при Орше, 1514 год, ровно за 500 годов до нашего белорусского триумфа. Ирландские объединенные войски и посполитое рушение выиграли битву, разгромивши викингов
в битве при местечку Клантарф. И еще больше за 150 годов княствы на Ирландской выспе развивались в незалежности самостойно. Потом при конце 12 столетия здрадники привели британцев на выспу, и почалось довге британское владарення на выспе. И почалось 800-годовое змагання ирландского народа за свое вызволение. Каждое поколение имело свое повстание, заканчивались трагично это повстание. И такий вирішальний етап почався уже в 19 столітті, вирішальний етап національного розвиття з огульноєвропейської хвалі національних одроджень. Після французької революції, наполеоновських воїнів. И здавалось, что все уже британцы вытоптали в Ирландии, что уже в конце 18 століття зникала мова, відбувалося панування британського міра, як я це називаю. І ось в 1846 году, годовину давней битвы на полях каля местечка Клантарф, собрались 1 мільйон ірландців на мітинг, на святкування своєї давньої історичної перемоги. Это был настолько выразный и яркий символ национального отражения, что британцы наполохались и предприняли свои деяния. Уже в наступный год настала природная, але, як стверджають історики, скерована, організована ірландцями український голодомор москалями, катастрофа. Головная ежа ірландців бульба, як і у білорусів, напала на эту культуру хвороба, есть латинская назва, и практично знищила весь урожай. Але Лондон протягував вивозити з виспи контингенти, продукти поводле визначених норм. И в вынику это организованного голодомора 8-миллионное насельництво выспы зменшилось до 3 миллионов. 1,5 миллиона ирландцев померли с голоду, и многие миллионы выехали в замежье, в Америку, в Австралию, в іншие країни. Тоді ірландці перейшли від мітингу до озброєної боротьби, почалися деяния, организовалась партия Sinn Féin, «Мы разом» в перекладе с ирландской мовы, и были вельми ефективно змагалися супроть британського володарення. Але ніхто з них не поставив вершиню угла одродження національної мови. Она уже была фактично страчена в огульной статистиці виспи. Это якби, для них було важніше інше, для них було важніше заховання релігійної традиції, приналежності до католицького костюла. Британці з 16 століття, як відомо, були протестантами і притісняли, переслідували католицкую церкву, католицкий костел. И вот гэты акцент, ён вызначил менавіта ірландскае змаганне. І калі
красавицкие дни 1916 года началось и повстание, пасхальное повстание супроть британцев в Дублине, столице Ирландии, то про декларацию, звернутую до ирландской нации, кіраўнікі этого повстання писали уже по-британску. Только в заголовку были введены два слова «Облатна Эрина», Ирландская республика. Все остальное уже было по-ангельски написано на мове оккупанта. Ну и вот все это свідчило про то, что свой, конечно, шлях обрали ирландцы вызволения, и чем он отличался от белорусского. Великий британский письменник Бернард Шоу, он был ирландцем по походжению. В молодости сучасник Францішка Богушевича, он удзельнічаў у палітычных дыскусіях, палітычным жыцці і аднойчы выступаў на мітынгу ў Дубліне, на шматтысячным мітынгу, выказваўся ярка, переканаўча, і крикнули ему з натоўпу: «А чему ты не размаўляешь по-ирландску?» И он тогда выдал несколько сказов на ирландской мове и спытал: «Do you understand me?» «No!» – закричал натовп. Это значит, что коли белорусам элита наша, Богушевич, выставили девиз «Не покидайте ж нашей мовы», то для ирландцев это не имело уже такого значения глубокого. Ну и вот врешті в своим змаганні яны досягнули перемоги. В 1921 году праз трагедию громадянской войны яны вызвали большую частку своей краины, своей выспы. Засталіся только 6 графстваў Ольстера на поўначы под британским валадареннем. И вот уже на протягу больше за 100 годов в Ирландии никто не переследует ни ирландскую мову, ни ирландскую культуру. Держава завсёды готова допомагчи развитию национальному в этих сферах. А вынику ніякого. Вынік докладней толькі адмоўны, потому что колькость носьбітаў ирландской мовы зменшается катастрофично. Вось апошнія дзесяцігоддзі, нават параўноўваючы, друкуюцца карты, моўныя карты Ірландыі. И там засталіся толькі як оспінкі, такія кропачкі зелёныя на паўднёвым сходе, на паўднёвым захадзе выспы. В самых засуфаных таких рыбацких поселках люди протягивают на штодень размовлять по-ирландску. Все остальные уже спокойно, без эмоций живут на мове оккупанта. И нават не усведомляют это. Есть, конечно, люди, которые ведают мову, и в семье нават, я вот бачу, стоят энциклопедии, книжки на ирландской мове, а все равно поміж собой размовляют по-английски. Детей посылают в специальные летники, где дети между собой повинны размовлять по-ирландски. Ну и когда детенок вертается в хату после этого летника, то, конечно, до его звертаются. How do you do? И снова по-английски. Показала уже и практика, и сусветная наука, что для детей однораджения и далей нема такого понятия, как тяжкая мова. То, что тяжко дорослому, детенок сприймає это, як, вдыхая як повітря. Это не проблема абсолютно. Ирландцы повинны были почать одраджение своей мовы со своих детей, наименьших. Ничего это не отбывается. Для меня это есть свідчення интеллектуальной пассивности, национальной обаяковости, вот такого нечто, одним словом,
элиты здрадживают нацию, потому что такие речи повинны выражать элиты, интеллектуальные элиты. А бачите, рыбаки, фермеры на ускрайках країни тримають Ірландщину. Ірландія не може бути для нас становчим прикладом національного змагання за свою мову, за свою культуру, за свою державу. Тому що це зовсім інша модель, яка нам не пасує. Наша революція – це є відродження мови, відродження нашої духовності, нашої традиції. А що буде з ірландцями? Мої прогнози, вони не вельми добрі. Мне здається, що коли не відбудеться зруху в елітах, коли не заболит душа, то ничего за это не будет. Это некие метафизичные проблемы. И вот скончится тем, что будут белорусы, будут цыганы и іншие, у которых нема своей державы. А ирландцев уже может не быть. Просто будет вот такой британский мир. И нават та статистика, что у ирландцев аж 3 лауреатов Нобелевской премии по литературе есть ничто, есть фикция а-ля мадам Алексеевич. Потому что писались их творы на английской мове, они належат для британского мира. И все это, в принципе, есть интеллектуальная праца на чужий рахунок. Нам это не приклад. Будем отражать нашу мову, ратовать от русификации наших детей. Живи Беларусь! Дякую всім виступовцям. І, шановне господарство, запрошуємо задавати питання, коментарі, пожадання. Будь ласка. Сергій, будь ласка. До опошення виступовців. Цікаво, чи є якийсь приклад країни білорусів у латинській Америці? Там відомо панування ісландської мови і португальської. Є там сама прийшли по тому ж прикладу. Я тут хожу регулярно так званый латиноамериканский клуб. Тут у нас на Празе есть у парку наполеоновским такие. Собираются латиноамериканцы, я с ними познакомился, спеваем разом, танцуем навод, я старый танцую. Вот. То я спытался у них про это, там перуанцы, колумбийцы, они кажут, что опошние десятигодие намаганиями урадов, элитов ведется отраджение предколумбийских, доколумбийских культур и мовов. Вывучают в школе. Ну, накольки это удастся этой тенденции перемагчи испанский этой грунт, неведомо. Але то, что детей и молодь долучают до этой традиции, это безумовно. Они коштовность это, они разумеют. Ну, вядома, што ў Польшы 110 гадоў назад не было ні польскіх школ, ні польскіх класаў, ні польскіх вучняў. Наколькі польскі досвед нам можа быць карысны ў адраджэнні мовы? Поляки – это классичный становчий приклад и для белорусов, и для всех остальных народов. Зенон Станиславович нам рассказывал приклады историчные. Советы после Другой Сусветной войны поспробовали навязать великую колькость российщины в польских школах. То дети, просто не заговоривающиеся этих русификаторов, закидали чернилками. Я тут памятаю, какая это была школьная зброя могутная. Мы еще с чернилками ходили в школу. Як тільки на Польщу обрыналася оккупация российская або немецкая, элита, интеллигенция одразу организовывала подпольные школы, университеты, клубы. Люди життем ризиковали, свободой, здоровьем.
для того, как не оборвалась национальная, мовная, культурная традиция. Это просто великий натхняльный приклад для нас. Ще питання, коментарі? Так, будь ласка. З мікрофон вам подадуть. Я хотела бы задать питание Зенону Станиславовичу. Зенону Станиславовичу, часто повторяете, что покуль існує Россия, вольной Беларуси не может быть. Але хотелось бы докладнее доведаться. Россия знешала на Беларусь 200 год. И что была Российская империя, что было РСФСР, что сегодня Российская Федерация, у них одна и та же политика уставления до Беларуси, Украины и до здешней политики. И нават коли до улады прийде там псевдооппозиция российская, у них такие же самые погляды, у сегодняшнего Путина альбо вчорашнего Сталина. Знищить і все. І яны лишать Беларусь часткой российского мира. Ви маєте на увазі фактичний розпад Росії альбо нешта інше? Бо, наприклад, я не бачу для Білорусі ніякого вийстя, покуль існує Росія у своїй сьогоднішній повстаті. Дякую. Так про це казалося. Россия – это на планете Земля выключенная країна. И она сама про это каже. У ее идеологии вы можете прочитать, навіть у ее литературы, что их сверху нечто есть, они мають некую миссию на Земле, они на нечто здольны. Это типове трізнення імперське. Але треба улічити, що ті банди, ті війська, які напали на Україну зараз, то по статистиці 86%, а може і 100%. І не всі це підтримують. И они все подтримують, украинцы это не люди, языка такого нет, и мы им дадим. Но это ж факт. Так недавно Путин сказал, что есть язык украинский. Это ж факт. По-другому, есть хорошие русские. Они не любят Путина. Но они хотят, чтобы была демократическая Россия, демократическая империя. Чтобы был такой Ельцин, мы все это ведали. Тому это... Разумные люди на Заходе это видели. Рейган, скажем. Судовно это разумеют, что это скопище зла. И эта философия такая, и демократичная, в некой ступени, может, и христианское разумение, что все люди мають право, и так далее. Это демагогия. Потому що треба зрозуміти, що це за сила, як вона організована, яку задачу вона ставить у цивілізації. И тому, покуль не буде розбита Російська імперія, до цього часу будуть війни. 3, 4, 5, покуль человечество витримає. Это элементарно. Это так было. Уже 2 были сусветные войны и балансируя на даже 3. И идет только оттуда. Только идет оттуда. И говорить об том, что, многие так говорят, что это некие пары, это некая такие люди, которые на самой справе это все вырашается просто. Треба, как империя развалилась. Это она разобьется на части, все, и не будет механизма, не будет системы, она не будет. Будут другие люди. Возникнут те и вечный друг степей калмык, эти люди поднимутся, и они будут иснувати. Соціальна природа існує також подобна, як існує і природа воволі. При епоху бронтозаврів були маленькі звірки, теплокровні. Але коли бронтозаври видохли, то стали і великі тигри, і слони, і так далі. Природа розвивається так. І у соціальній структурі так само, покуль існує імперія, покуль існує ідеологія, покуль війська, покуль улада така, покуль корупційні схеми, покуль это банда, яка, это навіть не еліта, це просто некая, така пачка, яка керує цією імперією. Які у них, ви ж поглядите, поїдьте по російських городах.
Основной бюджет идет на Москву и на Петербург. При Ельцине, уже позднее, там, Лужкова, все, 80% вышло на Москву. А поглядите, как живе это мутаракане уся. Вот, тому это питание важнейшее, и несколько разов возникала такая махчимость. И ни разу она не выкресна. Вот теперь возникла махчимость у 22 году. У 22 году, как на Заходе были не эти вот либералы, социалисты, демократы, эти вот полваріяти бюрократичные, это все было питание вирішено. Теперь эта проблема ізнову, яка буде ускладена на остатнє покоління. Я не думаю, что это питание, что разбита Россия, она будет вырашена теперь поздно. Поздно. Так как у 17 году отрималася, так и теперь. Тому наша зараз ситуация, про якую мы говорили, что, конечно, будем змагатися на нашу мову, але вечный ворог буде з нами. І коли ми будемо весь час в этой боротьбі тримати нашу мову, нашу культуру, будемо змагатися, настане той час, і знову буде 22 год, коли це зло все ж таки зникне, розпадеться. Ну не може бути довго. Вот. Але виживати можемо тільки таким чином. Наша мова, наша культура, наша історія, наша ахвярність тільки так. І я розказував, що вот это селянство, вот, оно навіть тое, що туди не добралася русская школа, это заховала белорусов. Вот там, где прошли през русскую школу, там уже ничего живого не осталось. Вот такая справа. Тому наперед треба настраюватися на боротьбу, на витримання. Так, а от тут було зададено питання, і Валерій відказав, як поляки трималися. Була заборонена так само, і польська, і костюм був. От, але сама пасіонарність людей була, вони організовувалися, як вирятувати себе, і вирятували. Солидарность, коли ласка от Советского Союза, як було. Это, вы сами это повинны были бачить, это было недавно. Вот. Тому ситуация такая, мы твердо это оцениваем, мы бачим, что покуль існує Росія, и коли мы не будем шановать нашу мову, и коли будем поддаваться демагогии, что, может и на русском языке белорусском. Мы же вот сознательны, мы же белорусы, а говорим по-русски. Ничего не будет. Не будет ніякої Білорусі, коли не буде мови. Тому що побач Росія. Асиміляція може бути тільки російською. А коли ти будеш говорити на мові, свідомість вже не виникає. Все. Тому що ще у ірландців могла, у них католицизм був, скажімо, я вже не кажу про Габріеля. У нас нема ніякого замінника, крім мови, нас ніщо не зв'язує огульно. Вот на мові ви там, допустим, християнин, ви супроть християнства, ви там магометанин, що хочете. Но коли говоримо ми на одній мові, що це означає? Що у нас одно. У нас же є один базис, мова. Вот очень справа. І коли цей базис буде, не має значення, куди ми глядимо, на сход, на заход, упереться, що не важно. Вот это основа, это мова белорусская, это белорусская нация. Вот отрадженцы это разумели. И чему мы включили доклад про Ирландию, там очень другая ситуация. А Швейцария так само другая ситуация. Потому что, когда мы говорим про життя нації, про культуру, все, то треба конкретно заходити з того, з чого ми говоримо. А не почати демагогію про Швейцарію, про Чехію, там, про все. У них своя історія, своя проблема, і вони вижили. А нам задача выжить на основе нашей основы. Так вот, наша основа, повторяю, белорусская мова. Вот это основа нашей нации. Это наимогутнейшая наша зброя. Теперь послушайте. Вот мы все выступали, и поглядите, какая история. Что у российцев было самое главное, как знищить у Беларуси? Что? Мова. Мова у первую чергу. Знищить мову. Что не знищили русский щит? Да, вже тут не будемо цитати їх не приводити. Кожен з їх. Слухайте, читаю московські біржові відомості за 898 год. Так, листаю в архіві сидів.
Объява, значит, мы, значит, русский дух только тогда проникнет, значит, в северо-западный край, когда белорусские мальчики будут петь русские песни. Это в биржевых ведомостях пишется. Вы знаете? Поют? Вот, поют. Приезжает всякая шваль из России, пробачьте за нехорошее слово, выступая, показывать голые зады, и кажуть, за 3 месяца раскуплены билеты. И пойдут, и в Гродню, мы же это бачим, это ж сучасность. Это сучасность, вот это яд, вот это отрута, это русского, этого мира все. И она проникла не то, что дух вже у пятках сидить. І це конец. Коли з цим треба змагатися. І тому ми, то, що коли ми говоримо про мову, яка контраргументація. При Совете було так, ну мы не против белорусского, но не надо выпячивать, не надо выпячивать. Ну, а почему вы говорите по-белорусски? Ну, потому что говорю. Я не против, но не надо выпячивать. Вот. Отказ не может быть таким долгим. Правильно, Сергій, я захопився. Дякую, дорогі. Все. Дякую, ще питання. Так. Ну, по-перше, я хочу подякувати усім, хто виступав. Дякую за таку об'ємну картинку сучасної Білорусі, сучасних проблем. Ось, не залишне было нагадать про это, але я хочу, ну, у меня некое есть внутреннее отчувание незавершенности, простое, что мы, может быть, крыху не захопили международную рамку. Ось то, что сталося апошнімі тижнями, я маю на увазі выход на волю політв'язнів, 14 человек, 13 плюс 1, назовем это так. Ось. І ролі США у гэтым працэсе і ў тым, што мы маем зараз. І ці ёсць разуменне США ролі Беларусі у бяспецы усходняй Европы. Я не ведаю, хто будзе адказваць, але падвесіць пытанне. Хто адказвае? Хто готовий відказати на питання? То може ще одне питання. Там ще питання було. Я хотел спросить у второй дамы или спикерки вот такой вопрос. Вот я сейчас наблюдаю ролики с нуля, что происходит в Украине. И там многие подразделения украинские, они говорят на русском языке. В том числе Азов, Серебряную лесу, 3-я штурмовая. То вы их всех называете русскомировцами. То в вашем терминологии можно сказать, что у них гражданская война в русском мире, если они все русскомировцы? Это легче не отказать. Добре. Про Америку хто? Ну, може, нехай Наталя откаже. Наталя, про вам було питання? Про Америку? Ні, про мову, що... Добре. Я скажу так, що люди, які зараз воюють, тримають автомат у руках, у їх немає часу вчити білоруську чи українську мову. Вони змагаються. Я хочу вспомнити слово моєго сябра Едуарда Лобова, який насамрэч розмовляв по-російську, але вчив уже білоруську мову. Ён воював і розмовляв по-російську, але він завжди казав тільки одну. Но державною мовою у Білорусі може бути тільки одна державна мова, і тільки білоруська. Так, на жаль, шмат людей виросла, починала жити з російською мовою. Але у українців, як і у білорусів, є вже розуміння, що зараз немає часу, зараз ми воюємо, але як скончиться війна, ми переходимо на свою мову. Поглядіть навіть на білорусів, скільки вже людей перейшло на білоруську мову. Насамрэч вельмі шмат. У меня в окружении не одно А мы не окружение. Так почните, коли ласка, себе. Перейдите вы на белорусскую мову, и ваши сябры, Максима, так само перейдут. Ні, дозвольте ще мою частку відказ на це питання. Тут же и в выступах, и ранейших выступах Зенона Станиславовича, и я сегодня казав, что головная задача народа, які знаходяться в небезпеці зникнення, есть ратование молодшего поколения, детей.
З дзецьмі перш за ўсё размаўляйце по-беларуску, ім забяспечце беларускамоўнае выхаванне, адукацыю. Ну а ўжо многім з дарослых і старых прыйдзецца дажываць як ёсць. Перспектыву, будучыню трэба арганізоўваць са сваіх уласных дзяцей на Беларусі. Ну, добре, давайте я скажу. Я ще одну маленькую рефлексію відносно проблеми мови. Так? Кожна соціальна страта, ці слой, має свою місію. Політичну, культурну, цивілізаційну. І, безумовно, ті, хто воює, у них інша місія. Вони боронять країну, вони боронять своє життя. Є інша, абсолютно інша місія у культурної еліти, у політичної еліти. Це умацовувати основи держави. Основи держави, без якої ця держава існувати не буде. Основами держави является культура, самосвідомість, і одним із важнейших елементів являється мова. І коли гэтые культурные речи не асэнсоўваць, не прасоўваць, ну, па сутнасці, ўсе ахвяры на вайне, у гібриднай вайне, у іншых канфліктах, яны будуць бессэнсоўныя. Тут уже неаднакратна гучала, што мова в руках России является основным культурным инструментом экспансии и колонизации. И одним инструментом, як сказала про это господарыня Наталья, обороны, это як иммунная система, хотя бы на уровне мышления, на уровне политичной мовы, на уровне культурной мовы. Мы не кажем про массовую мову, як белорусскую мову, зараз это вельми тяжко зробити, и вы это сказали. Але калі мы кажем про політичну мову, хоча б використовування білоруської мови як політичної мови, як мови політичної еліти, як мови, ну, скажем так, політичного язика, як було зрозуміло, тое, що є в Україні. Навіть Янукович розмовляв по-українську, не глядячи на те, що вся його політика привела до катастрофи. У нас на сьогоднішній момент, коли ми кажемо про політичну так звану еліту в Білорусі, нема ніводного чиновника, і навіть до 2020 года не було ніводного чиновника, Макені, що там пропавав по-білоруську, казати, ну, Латушка ще розмовляв на білоруському. Ні один чиновник не розмовляє по-білоруську. І це вже катастрофа, бо це вже політична, фактично колонізована еліта. І ця еліта, яка не розуміє коштовності мови білоруської, Лукашенко 5 хвилин там почитає по-білоруську, і потім переходить, ну, я ще Марзалюк. Там нешта там эпатажна скажа по-беларуску. Але збольшага гэта русіфікаваная цалкам эліта, і яна ніколі не будзе праводзіць пра беларускую палітыку. І вось калі мы на сённяшнім этапе кажам, наша задача вось хаця б эміграцыі гэта зрабіць беларускую мову мовай палітычнай. Калі яна стане палітычнай мовай, калі будзе развівацца як палітычная мова, калі кнігі спецыялістычныя хаця б па паліталогіі, па сацыялогіі будуць пісацца па-беларуску, это означает, что мова будет жить. Покуль она не станет политичной, она не будет. Она застанется, вот, это, скажем так, культурной элитой. Хотя массовая мова, мы бачим, что это российская мова. Але наша задача, когда мы кажем про выживание, по адраджению, это хотя бы зробить белорусскую мову политичной мовой. У асяроддзях, коли конференции, коли дискуссии политичные, это повинно быть на белорусской мове. Белорусская мова для беларускай эміграцыі павінна стаць хаця б дзяржаўнай мовай, хаця б на палітычным узроўні. Калі прыходзіць на Еўрарадыё, на Белсат размаўляць па-беларуску. Ужо гэта ёсць. Гэты працэс ён пайшоў, нават Ціханаўская вымушана была навучыцца кепска, не кепска, але размаўляць па-беларуску, зразумеўшы, што яна выжыць у гэтым асяроддзі беларускім эміграцыйным можа толькі выкарыстоўваючы беларускую мову. І Ціханаўскі будзе вымушаны вывучыць беларускую мову, калі ён хоча стаць беларускім палітыкам. Вось такая наша задача, хотя бы на сённяшнім узроўні. Як яно будзе потым, гэта ўжо будзе залежаць ад маштабнай нацыянальнай палітыкі. Там пераход школы на беларускую мову, хаця б школы, хаця б, ну вось, зразумееце, што нават з 2020 года не было, наколькі я ведаю, 100% беларускай школы.
то бок каб гэтая школа і матэматыка, і геаграфія, і фізіка на беларускай мове была. Яна ўся руская. І гэта праблема для нас. І мы павінны гэтую задачу ставіць, гэта наша місія павінна быць, калі мы сыходзім з выжывання нацыі, беларускіх нацыянальных інтарэсаў. Камусьці не падабаецца, ці падабаецца, асновай нацыянальных інтарэсаў ўсё роўна будзе беларускія цывілізацыйныя пытанні. Гэта будзе ўсцяж сутыкненнем. І мы хаця б тут павінны усвядоміць, што без палітызацыі беларускай мовы, калі яна стане беларускай палітычнай мовай, мы нікуды не прасунемся. І знову будзе вяртацца гэта рускамірскасць, і Расію, па сутнасці, такім чынам не пераадолець. Вось якая на сённяшні дзень наша задача. Калі ласка, толькі хуценька, бо яшчэ Амерыка у нас. Вот я совершал академическую хранение нации, я помню, что она называлась в 2018 году, и она вообще появилась среди сословия франции. И у них нация — это гражданское общество, гражданское хранение нации. Если это вы, в академической я не видел. И поэтому для меня просто не была нация, почему была эта проблема, для меня непонятно. Потому что они не устроили за Послухайте, а громадянская нация во Франции на якой мове размовляет? На английской? На французской? Так кожен, разумеется, что нация, як не, были греки, які воевали с персами, так? Як это не было национальное? У них не было, разумеется, это уже далекая дискуссия. Что означает не было национального, что означает не, когда мы кажем про нация слово, то в Боголе оно латинское, могу вам долго рассказать, откуда оно пошло. Нацию, слово гентес, так, означает род. Род просто, народ, то, что связано кровью. І ад пачатку, ад Рыма, ад Грэцыі, ўсё гэта было звязана крывёю. І племя гэта тое, што звязана, і род гэта звязанае крывёю. Потом уже тэарэтызацыя, можна пачытаць і Фіхта, які казаў, што без нацыянальнай школы, без нацыянальнай мовы нямецкага народа не будзе. Мы можам доўга дыскутаваць на гэтую тэму. Добра, там до 14 стагоддзя французскі афіцыйны быў. Можем долго про это размаўляць. Добра, вяртаючыся до пытання Злучаных Штатаў Амерыкі і зразумення того, што Беларусь можа быць і з'яўляецца элементам сістэмы бяспекі. І наколькі я разумею і ведаю, што там адбываецца ў Еўропе і ў Злучаных Штатах Амерыкі, такога разумення пакуль што няма. Па сутнасці, на жаль, гэта яшчэ вядзецца з 90-х гадоў. Уся гэта і таму і вайна пачалася ва ўкраіне. І таму і Лукашенко 30 год пануе у Еўропе, на заходняй цывілізацыі было разуменне таго, што холодная вайна скончылася, не будзем там рускіх раздражняць, вось дадзім магчымасць краінам Балтыі ўключыцца, уступіць у НАТО еўрапейскі звяз, а Беларусь, Украина – это частка национальных интересов России. И тому любые рухи национальные и в Украине, и в Беларуси, они на Заходе не успрымались. Они успрымались как певного роду нават погрозу. Ось есть либеральная Россия, там уже демократия, ось треба их подтрымливать. А это мясцовый национализм, особливо в Беларуси и в Украине, нейким чином адсоўваць и не падтрымліваць. Ці сфармируется зараз, я думаю, что поступово разуменне такое формируется. Не у геополитичном контексте, глобальном пакуль что, але поступово хотя бы в региональном контексте, та же Литва, та же Польша и Чехия начинают поволі разуметь, нават не поволі, а больше интенсивно, что без нейкага интеграцыйнага регионального проекта, калі Россия застанецца, тут не будет стабильности. И по сутнасці, калі казаць про цивилизацыйныя такие аспекты, зрухи, только дзякуючы России, только дзякуючы Украине и Беларуси, Россия застаецца умоўна еўрапейскай краінай. Як только Беларусь и Украина альбо створаць свой региональный проект, альбо будут интегроваться в некие региональные проекты европейские, Россия цалкам стане азиатской державой.
І, па сутнасці, яе геапалітычныя амбіцыі, яны кануць у лету, але гэта доўгі шлях. Дякую. Розумію, що запам'ятається апошнє питання, але я там є усередині, то було питання, питання, як Украина Беларусь на сьогоднішній день, ну, принаймні на сьогоднішній день, розцінює ту активність, яка почалась стосується слідом Сергія Тихановського на свободу і з тим, як умовне простор інформаційне російське, хороших русских плюсувалося з этой нагоды. Ну, я думаю, што пакуль што такой актывізацыі, прынамсі у беларускай палітычнай прасторы я не бачу, гэта было некалькі дэлегацый, нават паўсюль зараз даволі крытычна каментуюць словы Юліі Навальнай, якую спыталі адносна Крыма. Яна адказала, што а што мы будзем рабіць з тымі, хто атрымаў расійскія пашпарты? Гэта складанае пытанне, давайце мы не будзем яго зараз абмяркоўваць. То бок, а гэта ўжо не ўспрымаецца, нават, скажем, у беларускім асяроддзі гэта ўжо ўсё больш і больш ўспрымаецца негатыўна, хаця там пасля смерці Навальнага былі даволі моцныя такія спадзевы на тое, што вось зараз можам аб'яднацца ў адзіны фронт, але якраз тыя людзі, якія стаялі на нацыянальных пазіцыях, яны заўсёды казалі, што гэта ілюзія. Што тычыцца вольнай Беларусі і нашых памкненняў, то калі такая тэндэнцыя будзе паскарацца і будуць выходзіць палітычныя вязні і ЗША увяжацца ў барацьбу ўсё ж такі за Беларусь, хаця б спробамі сфарміраваць поле для маневру, ну, гэта можна расцэньваць пазітыўна. Канешне, гэта глобальнай сітуацыі не зменіць, бо Лукашенко не ў стане зараз пераарыентавацца і такіх умоваў няма. Ну, але хаця б будзе ясна, што ёсць яшчэ адзін гулец, акрамя Масквы, на беларускай прасторы, і што нейкія ўплывы на сітуацыю хаця б гуманітарнага кшталту могуць быць аказаны, бо на сённяшні дзень галоўнае, больш нічога мы вырашыць не можам, у нас няма ні войска, няма рэсурсаў, акрамя гуманітарнага пытання. І чым больш людзей будзе вызвалена, тым лепш. Гэта адзінае, на што мы можам уплываць хаця б у ідэалагічным інфармацыйным плане. І тое, што было сказана, што трэба гэтыя пасылы ўсё ж такі высылаць у Вашынгтон, гэта тое, што мы рабілі на працягу вось апошні год. І яшчэ адно вельмі важнае пытанне, гэта пакуль што адносіны Менск-Вашынгтон. Европа тут ніякага дыялогу, ніякі працэс, яна не ўключана, і гэта праблема. Бо Вашынгтон можа там адмяніць санкцыі супраць там некаторых прадпрыемстваў, а Еўрапейскі звяз кажа, што не, калі ласка, няхай так усё і застаецца, мы не будзем у гэты працэс уваходзіць. І тут галоўнае, каб усё ж такі была нейкая супольная стратэгія Захаду у дачыненні да Беларусі хаця б па гуманітарных пытаннях, бо мы, як бачым, прынамсі у аспекце гуманітарным вызвалення палітычных вязняў, ну, санкцыі тут нічога не вырашаюць. Дзякую. У нам ситуация такая, что сколько годов прошло, мы бачим, что Европа, она фактично штурхає Беларусь в Россию. Вот такая ее политика. И что бы ни пробовали, ничего не отрывается. Они все ведают, они все информованы. Мы вельми подробно информовали их не один раз. Об тих санкціях, до чого вони приводять, що треба міняти таку політику, только отписочки. Потому что Европа это политичная бюрократия. Как принять некое решение, им треба долго разбираться, принимать всякие там резолюции, проходят месяцы. Это у этой ситуации, ситуация войны, и она не может хутко кероваться. Вот. І тому сподівання, що тут ніякі, у мене, скажімо, нема на це. Хіба примуситься, як кажуть, ніякі обставини. Погроза війни існує довго, нічого зробити не можуть. Так от, наша позиція така, що в цій ситуації було б вельми корисно для Білорусі, як включилася Америка в цю ситуацію. І в некій ступені, ми якби так окольными шляхами этого досягнули.
Вот. И есть элементарные причины, потому что та политика, которую проводит Трамп, это политика, ну, человека, який розуміє, перш за все, прагматичний економічний інтерес. І коли йому не буде просто визволення політв'язнів, це для його, так сказати, ну, так, питання. А коли є які перспективи інвестицій, які перспективи прагматичні, от тут він може пойти. І у Білорусі є такі пропанови. Є не тільки Калій, але влада, той, хто володає цим, це Лукашенко. І об'єктивно ми зацікавлені, що нехай Америка йде на контакт з цим Лукашенком, з цим режимом. Тому що сутність, да, от маленька, і нам буде все-таки відтягувати цей режим від Росії. Нам выгодно, как он имел большую автономию у своих деяний. Нам выгодно, бо мы просто тратим незалежность, мы тратим субъектность. Уже Беларусь тут называют чуть не губернией. Треба это вертаться. И тому тут есть, ну, кроки вельми такие послідовні. Ось, як тільки появляться некие контакти з Америкою, а потім некие інвестиції, а не що ще, это некое поле для маневру для Лукашенки будет. Это меньше впливу Путина. А это махимость для неких элементарных либерализаций. Бо немагчыма такий репрессивный режим перемагчить, коли нема неких либеральных основ. История это показывает. Вот. Тому наша вот такая, ну, позиция до Америки, сподівання, що Америка в этой ситуации может некак затормозить процесс страции нашей незалежности, некак отрывать этот режим от России. Это будет не минимально, мы не думаем, что некое там, але это будет корисно. И я понял, что я хочу сказать по вашему питанню. Ви поглядите, що робить зараз російська бюрократія. Вони обмірковують питання железної заслони від Кольського полуострова і, так сказати, до Чорного моря. Выход с международных домов об забороне пехотных, супрацьпехотных мин. И видите, вот на эту вот железную оборону, то есть в Беларуси 400 километров, 11 миллиардов злотых пришло. Вот вам экология, як там звери будут жить. Так. Потом это пехотные мины поставят. Так само проблема уже не только для зверей, а для людей. И самое важное, когда подумать с сучасними категориями сучасной войны, это супрацьпехотные мины и эти железные плоты, кроме того, что это миллиарды будет грошей потрачено и скоррумпировано, ничего для военной ситуации не решает. Зараз не та война. Тим не менше, я думаю, это и будут робить, потому что там крутятся великие гроши. А что это значит для нашего народа? Что все, наша коробка захлопывается, вы в Россию, мы говорим о правах человека, но фактично реально не помогаем. Ну, конечно, сами разумеете, что в этой ситуации 5 год были постоянные звороты до этой европейской бюрократии, никакого выника. Абсолютно. А вот с Америкой вот чуть-чуть нечто, и хоть нечто уже появилось, хоть Келлах поехал, хоть уже 14 человек выпустили, они что там говорили, а мы здогадываемся, про что могла быть говорка. Конечно, там была говорка и про некие прагматичные интересы. Вот. Тому вот наша позиция такая, мы просто эти повороты американские подтримливаем, и он выгодный, геополитичный и выгодный нашей нации. Дякую.